які як бы з выбарам, які зрабіў нехта іншы за вас. О боже, падлучылася Господь всемагущий. Ну я нібыта бачу трансляцыю, так. Нейкую, але я все больш яе не бачу. Вау. Так, ну стрым наладаў, гэта класіка. Ну я нібыта бачу яе, але там не бачна нас. Не бачна нас. О! Ты клікні на Discord. Так, все, я клікнула. Зараз мусіць бути бачна, я думаю. Я так думаю. Так, проверим. Окей. Ну, калі яно записывается, я не ведаю, там гук. Спадзяюся, ёсць, вось я сябе і бачу ўжо. Цудоўна. Ну, значыцца, магу і пра сябе пару словаў сказаць. Я слынны ў ніжнім інтэрнэце пад нікнеймом Маргінез. Зваць мяне Владимир. Я стрімер. У прынцыпе, гэта амаль што ўсё, чым я займаюся. На гэты момант там нейкая таямнічая рука на заднім фоне з'явілася, але спадзяюся, гэта... Так. Вось, значыцца, я стрымлю, то бок я не ніякі відэаблогер, я вельмі рэдка раблю відэа, толькі па нейкіх сапраўды тэрміновых абставінах. У асноўным я стрымлю з самага пачатку сваёй кар'еры на Ютубе, я стрымлю, то бок праводжу прамыя трансляцыі па некалькі гадзін на раз. І гэты фармат не тое, каб усім адпавядае, але прынамсі маладая аўдыторыя нашмат лепей цягнецца менавіта да такога контенту, чым да кароткіх відэа. Ну, сапраўды людзі любяць сабе паставіць нешта на фон, вось як у былыя часы гэта было тэлебачанне, сёння гэта падкасты і стрымы. І я менавіта такога фармату дзеяч, гэта хутчэй падобна на радыёвядучага, ведаеце, чым на блогера ці навінніка класычнага. Ну і на сваіх трансляцыях, уласна кажучы, я са сваімі гледачамі напрамую кантактую, чытаю паведамленні ў чаце, мы абмяркоўваем бягучую палітыку, абмяркоўваем нейкія палітычныя ідэалогіі. У нас на трансляцыях часта бываюць госці, з якімі атрымліваюцца такія напаў інтэрв'ю, напаў дыскусіі. Перыядычна... У меня просто агулам такое, а як ты вырашыў гэта рабіць агулам, так, вось пытанне. Як ты такі прачнуўся раніцай, такі я буду стрымерам ці як? І чаму вось у пэўны момант я просто, ну, я не сачу, прабач, калі ласка, але ну вось як так сталася, што ты зацікавіўся менавіта беларускай палітычнай тусоўкай, так, і вось пра яе нешта яшчэ робіш, нейкія там стрымы? Ну, я зацікаўлены не тое, каб менавіта палітычнай беларускай тусоўкай, гэта пастолькі паколькі. У мяне вельмі рознашорстныя госці бываюць на стрымах, то бок літаральна ад украінскіх добраахвотнікаў, там, ну, беларускіх ва ўкраіне я маю на ўвазе, да людзей па тыпу Усава, па тыпу, там, не ведаю, гендерфлюіднага вертасексуала. У нас на стрымах нават быў саліст гурту Гадстауэр. То бок сапраўды контент вельмі разнастайны. Я не тое, каб знайшоў ужо сваю нішу канкрэтную, пад якую я хачу затачыць свой контент, таму раблю ўсё, што атрымліваецца рабіць. Чаму менавіта стрымамі я пачаў займацца? Ну, на мой погляд, стрымы гэта такая ніша, шырокая ніша контенту, у якую можна адносна проста ўвайсці. Вам не спатрэбіцца ніякі монтаж высокага ўзроўню, вам не трэба праходзіць ніякія курсы. Усё, што вам патрэбна для таго, каб зрабіцца стрымерам, гэта танны мікрафон, адносна добры нейкі ноут ці комп, на якім можна стрыміць у прынцыпе. Ну і разабрацца, як працуе OBS. На мой погляд, нашмат прасцей, чым разабрацца, як працуе які-небудзь там Adobe Premiere, ці ў якіх вы там прыладах любіце мантаваць свае відосікі. Ці, напрыклад, скажем, нашмат прасцей, чым зрабіцца тыктокерам якім-небудзь, ці рабіць рылсы ў Instagram. Таму што гэта таксама трэба нешта прыдумаць, ідэю, трэба пакруціцца перад камерай, там патанчыць, пакрыўляцца, вось як беларусіяна. Гэта ўсё, ведаеце, контент, над якім трэба старацца. І гэтае старанне,
у кантэксце беларускай медыйкі яны ў 99,9% выпадкаў не прыносяць вам ніякага профіту. Таму я лічу, што беларусы, ведаеце, яны павінны атрымліваць контент, які яны заслугоўваюць. А пакуль што яны вось заслугоўваюць толькі мае стрымы. Гэта жорстка. Уласна кажучы, так. Я б цябе як гэта кіраўніком БТ прызначыла нейкім. Затое шчыра. Кіраўніком БТ. Так, ну беларусы атрымліваюць той контент, як бы які заслугоўваюць. Не, ну БТ яно ж спансуецца, разумееш, не, у БТ іншая стратэгія. У БТ стратэгія, што беларусы заслугоўваюць такі контент, які захацеў беларускі рэжым. А ў мяне стратэгія вось літаральна вось на што надонацілі, тым я і займаюся. То бок мы, напрыклад, глядзім відэа на маіх стрымах. І гэта, ну, часта гэта асноўны контент. Мне замаўляюць нейкія відэа на прагляд. Гэта вельмі папулярны фармат на расейскамоўным Ютубе, на расейскамоўных стрымах. І я вырашыў рэалізаваць яго па-беларуску, таму што пакуль што з таго, што мне вядома, ніякіх падобных праектаў не ўзнікала. Ну то бок там людзі перыядычна ўзгадваюць стрымы Пальчуса, перыядычна хтосьці можа ўзгадаць, там не ведаю, больш бумерскі такі фармат стрымоў быў у Курэйчыка, калі ён таксама відосы глядзеў, але фактычна вось з моладзевай аўдыторыяй і ў фармаце стрымоў на пастаяннай аснове ніхто і не кантактаваў. Таму я карыстаюся яшчэ і тым, што аўдыторыя, якая пачне мяне глядзець і якой прынцыпова глядзець контент па-беларуску, яна замацуецца і будзе лаяльнай. Гэта перавага рабіць контент па-беларуску, таму што твоім быць твой контент, твае трансляцыі. Круто придумаў, реально. Пастка маргінеза. Вось. І я фармую, ведаеш, зараз такую хвалю ніжняга інтэрнэту, якая паступова захопіць усю беларускую прастору, таму раю або падрыхтавацца, або падпарадкавацца. Не трэба. Говном тут закидываю я. Да ладно. Мы ж усе ведаем, што есці кал гэта не амаральна. Так я ж не кажу пра... Ну, так не, есці... не амаральна. Потому што я не ведаю, як на гэта увогуле нацянуць хоць нейкую катэгорыю маралі. Прабачце, я спрабавала пасля гэтага дыялогу з Ярославам. Ну давай паспрабуем у рамках нашага дыялогу паразважаць на гэтую тэму, паколькі, ну, з Ярославам, выбачаюся, вы абмяркоўвалі такія бягучыя справы, там выбары УКР, а мы давай з табой паспрабуем глыбей трошкі капнуць, як сапраўдныя інтэлектуальныя контент-мейкеры. Вось, што такое мараль у прынцыпе? Мараль гэта нейкая сістэма поглядаў для канкрэтнай папуляцыі людзей, якая вызначае, што рабіць прымальна ў гэтым грамадстве, а чаго рабіць нельга, што будзе асуджацца ў гэтым самым грамадстве. Адпаведна, ну, мы не можам сказаць, што мараль гэта нейкая агульная, не ведаю, агульная катэгорыя, агульная, не ведаю, сістэма поглядаў, ну, хіба што мы хрысціяне. Вось я, напрыклад, не хрысціянін, мне абсалютна цалкам адпавядае, што па ўсім свеце ў розных папуляцыях ёсць розныя ўяўленні пра маральныя і немаральныя ўчынкі. Вось, адпаведна, у канкрэтных грамадствах, ну, есці кал можа, чаму б і не. Ну, вось, как бы, агулам, канешне, я згодная. Але проста для мяне мараль і этыка абсалютна не падзяляльныя рэчы, так? Ну, тыпу, ці этычна есць кал? Так, таму што, ну, калі ты не прымушаеш нікога есць кал, ты не прымушаеш нікога глядзець на тое, ці еш ты кал, ты, як бы, там, не ведаю, ну, падабаецца табе есць кал, ну, як бы, не ведаю. Вот ёсць у Познані, ёсць легенда пра познанскага говнаеда, вось яна непрыемная, то бок я б не хацела ў такой сітуацыю трапіць. Там, калі коратка, хлопец запрашае дзяўчын, як бы, на спатканне, потым яны ідуць дадому,
потым у дзяўчыны нешта чамусьці скручвае жывот, яна ідзе ў туалет, чамусьці туалет не смываецца, хлопец ідзе, ест кал з туалета, так, і дзяўчына такая, а што адбываецца? Гэта непрыемна, таму што ты, як бы, вау. А што не так? Ну, Да нас насамрэч, а вось ці мае гэтая гісторыя чагосьці супольнага з выпадкам, калі вас закідалі памідорамі Познані? Не. Ну, я думаю, што не, таму што я не ведаю, як бы, асабіста познанскага гаўнаеда. На жаль, я проста ведаю сябровак, якія траплялі ў гэтую сітуацыю. Так, я не ведаю асабіста гэтых людзей. Я там, як бы, да гаўна маю дачыненне, але трошкі іншае, калі мы ў Кіеве амбасаду Беларусі... Я таксама. Амбасаду Беларусі гаўном закідывалі. Вось гэта было весела. А так, ну, карцей, просто этычна, ці этычна есть гаўно. Ну, як бы, а чаму не? Гэта дакладна не этычна есть гаўно. А маральна, просто для мяне мараль гэта не проста сістэма поглядаў, так? Гэта, тыпу, не проста, што прымальна ці непрымальна грамадстве. Ну, можа, я тут, канешне, трошкі загульваюся у нейкага сіндром Бога ці Канта, не ведаю, каго заўгодна. Тыпу, ну, ёсць нейкія рэчы, якія відавочна добрыя і відавочна дрэнныя, так? Вось забіваць людзей дрэнна, але, так? Вось, тыпу, калі гэта самаабарона, ты ўжо не можаш так проста сказаць, што ты забіў чалавека, ты зрабіў амаральны ўчынак. І тут тое самае, як бы, ну, мне эстэтычна мне не падабаецца ні кал, ні... Ну, эстэтыка гэта ўжо... Так, іншае. Этычна... Чым іншае пытанне. Так. Этычна, ці, як бы, гэта дакладна не этычна есть кал, і гэта дакладна не амаральна, калі мяне не прымушаюць есть кал, то бок хай чалавек есть кал. Мне ўсё роўна. І ў маім грамадстве, такім мікраграмадстве, у якім я існую, гэта таксама наўрад ці, ну, хутчэй за ўсё гэта б, канешне, здзівіла. Можа, трошкі ўвяло бы ступар. Але калі чалавек яшчэ і не расказвае пра тое, што ён ест кал, то ты ніколі не даведаешся, ці ест ён кал. Ну, глядзі, вось ты сказала, што калі чалавек есть кал, то гэта не з'яўляецца ані амаральным, ані антыэтычным, неэтычным. Вось з ягонага менавіта пункту гледжання. Але мараль гэта ўсё ж такі катэгорыя нібыта папуляцыйная, грамадская. То бок маральныя ці немаральныя ўчынкі можа толькі грамадства сфармаваць. То бок уяўленне пра тое, якія ўчынкі з'яўляюцца амаральнымі, якія маральнымі. Ці чалавек можа ў любы момант проста вырашаць сам для сябе, якія ўчынкі ён лічыць добрымі, а якія дрэннымі. Ну, добрымі і дрэннымі відавочна ўчынкі кожны чалавек сам вырашае. Ну, як бы, ну, ладно, так, о, божа. Па-першае, хто можа казаць ад імя грамадства, так? Вось, ну, напрыклад, мы можам казаць, што дзяржава можа казаць, калі фармуе нейкія законы, так, там, ці там адміністратыўны кодекс, ці крымінальны кодекс, вось яна фіксуе, што грамадства лічыць правільным ці неправільным, так, ну, хутчэй неправільным. Вось за неправільныя рэчы мы будзем караць людзей. Яны мусяць панесці нейкую адказнасць за тое, што яны робяць неправільныя рэчы. Так, допустим. Але у якім, бляха-муха, грамадстве, у крымінальным ці адміністратыўным кодексе будзе напісана, што там нельга пераходзіць там на чырвонае святло светлафора, а потым нельга есць гаўно. Публік. Прабач мне. Ну, я хочу цябе пераканаць, што есці гаўно ў публічных месцах будзе расцэнена як асацыяльныя паводзіны. І ў такім выпадку гэта будзе карацца законам. Але шмат чаго як асацыяльныя паводзіны можна разглядзець, калі гэта ты робіш у публічнай прасторы, так? Ну, ўсё, што реально ўсё, што заўгодна. Ну, звычайна, вось крытэрыям таго, якія канкрэтна паводзіны з'яўляюцца асацыяльнымі з'яўляецца тое, што на цябе людзі тыкаюць пальцамі і крычаць: «Фу, блядь, з'ябіся хутчэй адсюль». Тут дзеці прысутнічаюць, а ты дастаў свой кал і пачынаеш яго хуярыць ложкамі. То бок, яны будуць тэлефанаваць у паліцыю і казаць: «Тут нейкі вар'ят узяўся есці гаўно. Ён падобны на нейкага кандыдата ў каардынацыйную раду. Зрабіце з гэтым тэрмінова штосьці». Так, я згодна.
згодная, але вось ты як бы ты ўсё ж таки дадаеш тут кантэкст, якога ў нас з Ярославам у дыскусіі не было, так? Ці ты еш публічна гэтае гаўно, ці ты дома закрыўся і жрэш гаўно. Калі ты дома Ну закрыўся, глядзі, а тады па-іншаму падыдзем да гэтага пытання. Вось чалавек, які есць гаўно, ён нікому пра гэта не распавядае, пры гэтым кантактуе нармальна з людзьмі у сваім штодзённым такім жыцці. Але пры тым, што праз тое, што ён кушае кал чалавечы, ну, або не чалавечы, неважна, ну, скажам, допустим, чалавечы, ён можа ў свой арганізм запусціць вельмі шмат усялякіх чарвякоў, глістоў, магчыма, нават хваробаў. І такім чынам пераносіць гэтыя хваробы потым на іншых людзей, якія нічога не будуць падазраваць. То бок з гэтага пункту гледжання есці кал патаемна яшчэ горш, чым рабіць гэта на публіку. Таму што калі ты робіш гэта на публіку, то ўсе адразу бачаць, што ты вар'ят. А калі ты ціхенька робіш гэта дома, то ну, ніхто не разумее, адкуль чакаць пагрозы. Просто роўна такі ж узровень, ну, типу, господи, роўна такі ж узровень, ой, матка боска, роўна такі ж узровень небяспекі прадстаўляюць людзі, якія не моюць рукі пасля туалета, напрыклад. Ці ты правяраеш, ці амаральна не мыць рукі пасля туалета? Ну, як па мне, больш ўсё ж такі есці гаўно. Реально больш. Не, ну ўсё ж такі, калі чалавек не памые рукі, пагроза, якую ён нясе пасля гэтага, яна не настолькі вялікая, як у выпадку, калі ён кушае кал. Асабліва, калі ты гэта пасля публічнага туалету, а там, ну, калі што, ўсё, як бы ўсё... Ну, асабліва, калі пасля таго, як ты наеўся гаўна. Так, у публічным туалеце. Ну, І ты ні зубы не пачысціў, ні рукі не памыў. Ну, вось гэта реально неприемно. Ну, карацей, просто глядзі, я бы просто не хацела Ой, боже, я не верю, што я про гэта кажу. Я не хацела б стыгматызаваць групу людзей, якая есці гаўно, пакуль існуе значна больш вялікая група людзей, якая не мое рукі пасля туалета, разумееш? Я б хацела ўсё ж таки спачатку, каб усе людзі пачалі мыць рукі пасля туалета, тады ўжо можна стыгматызаваць усіх астатніх людзей. Пакуль усе людзі кожны раз пасля туалета не будуць мыць рукі, я патрабую таго, каб не чапалі калаедаў. Ну пачакай, але калі мы гэты самы прынцып застасуем да актуальнага права, ты фактычна кажаш нешта кшталту, пакуль не знікнуць усе хуліганы ў грамадстве, якія разбіваюць вокны, мы не будзем караць людзей за забойства. Таму што вось нібыта забіваюць людзей менш асобаў у грамадстве, чым разбівае вокны. Ну гэта нейкае глупства. Не, я не згодна абсолютно. Я полностью у тваім прыкладзе прывяла як бы прыклад, які реально існуе і які реально несе тыя ж пагрозы, якія ты... Не тыя ж. Абсолютно тыя ж. Калі ты пасля публічнага туалету не моеш рукі, ты ж разумееш, колькі як бактэрыяў знаходзіцца агулам у кабінцы нават. Асабліва, калі людзі не закрываюць стульчак, вось гэта, не пускаюць, так, не закрываюць крышку унітаза, усе бактэрыі кожны раз вылетаюць просто на ўсё вакол, ніхто ніколі не мое ніводную стенку унітаза, туалета, так, вось гэтай кабінкі, дзе ты знаходзішся. Ну, і гэта просто кал кожнага чалавека апынаецца потым на гэтых стенках, і ты пасля гэтага не моеш рукі. То бок гэта, ну, як па мне, гэта нават большыя пагрозы несе грамадству, чым проста чалавек, які есць кал. Ад яго хоць бы і будзе пахнуць непрыемна. А калі чалавек памыў ці не памыў рукі пасля туалета, вось ты рэальна не даведаешся. Рэальна. Ну, кал нават кранаць нельга. І... Ну, я б не хацела кранаць кал, звычайна не кранаю кал. Шчыра скажу. Так, ну то бок маральныя сцверджанні, яны не тое, каб бяруцца з паветра, яны часта абумоўлены досыць канкрэтнымі, ну, фізіялагічнымі, фізычнымі умовамі грамадства. Ну, окей. Але проста гэта... Яшчэ раз, я проста бачу тут вялікае супярэчанне якраз з тым прыкладам, які я прывяла, і калі... Ну, просто калі мы ставім такія высокія рамкі, так, высокія патрабаванні да ўсіх людзей вакол,
то давайте хоть бы мыць рукі. Все, канец думкі, калі шчыра. Не, я нічога не маю супраць таго, каб мыць рукі, і я цалкам згодны, напрыклад, са сцверджаннем, што няма нейкай агульнай маралі, якая б забараняла есці гаўно. Але ёсць грамадствы, у якіх есці гаўно забаронена. Ёсць грамадствы, у якіх есці гаўно абсалютна добра ўспрымаецца. Скажам, напрыклад, індыйская кухня. Ой, Гэта ж но яны не ідуць абсалютна. А ты не еў ніколі, ну, калі што, у індыйскай кухні не ідуць гаўно. Просто па-першае. Па-другое. Пачакай. Адкуль такая інфармацыя? Я Не, пачакай, калі ты кушала індыйскую кухню ў еўрапейскіх рэстаранах, гэта не тое ж самае, што кушаць індыйскую кухню ў Індыі. У сэнсе, што, тыпу, яны моюць рукі ў Еўропе, правильно? Ну, у тым ліку. Не сыруць у каструлю, там, не ведаю, не смажыць сваю мачу. Калі ты кажаш пра гэты відос чала, які ездзіў там кудысьці ў Індыю, нейкую вёску, і там нейкае свята, дзе кідаецца гаўном, калі ты пра гэта кажаш, то мне нешта падаецца, што гэта не вельмі папулярная практыка, і так нават не ва ўсёй Індыі робяць, правильно? Ну, я так думаю. Не ведаю, мне здаецца, гэта твоя еўрапейская расійская оптыка. Ты дапускаеш, што ўсе грамадствы павінны дрэнна ставіцца да спажывання калу. Я-то акурат нічога супраць не маю. Ёсць вельмі шмат культураў на свеце, і для кожнай з гэтых культураў ёсць свой спіс рэчаў, якія рабіць недазволеныя, якія рабіць усхваляецца. Вось. То бок, у залежнасці ад грамадства, у залежнасці ад канкрэтнай камуны, там, групы людзей, есці кал можа быць амаральна або маральна. У чым праблема? Як бы кідацца гаўно, калі хочаце, таксама окей. Ну, яшчэ раз, тут все утыкаецца ў тое, ці хочаш ты есць кал, ці не хочаш. Я не хачу. Я думаю, што на гэтым трэба гэта пытанне закрыць, таму што гэта ўжо немагчыма для мяне асабіста, я ўжо больш не магу пра гэта размаўляць. А насамрэч тэма-то досыць глыбокая, таму што з яе можна адразу перайсці на ідэалогію лібертарыянства, наколькі я ведаю, ты сябе да яе прылічваеш. Так, прылічваю. Так, вось скажы, калі ласка, што такое лібертарыянства у тваім ісходзе, таму што ад чалавека да чалавека часта, калі ён называе сябе лібертарыянцам, гэтыя паняцці адрозніваюцца кардынальна, часта супрацьлеглыя рэчы людзі кажуць. Вось, калі ласка, распавядзі, што ты разумееш пад лібертарыянствам, калі сябе да яго залічваеш. Ну, я як бы агулам я проста падзяляю, па-першае, я думаю, што гэта ўсё ж такі ўсе лібертарыянцы, ладно, у той ці іншай меры падзяляюць гэта прынцып адсутнасці актыўнага гвалту, правильно? Ты не можаш першы просто так над кімсьці вяршыць гвалт. Гэта агулам першае. Другое, ну так, я агулам вельмі пра рынкавых поглядаў. Гэта таксама звычайна называюць лібертарыянствам, анкапам, як заўгодна. Але што мяне, напэўна, адрознівае ад большасці беларускага лібертарыянскага дзвіжу, гэта тое, што я прагрэсівістка, так, у тым сэнсе, што я культурна, хутчэй за ўсё, ладно, не хутчэй за ўсё, дакладна не з большасцю кансерватараў у адным поле, так, напрыклад. Я там за ЛГБТ, вось гэта ўсё, як бы там за тое, чтоб усе жылі, як яны хочуць, там не абавязкова ў касцёл хадзіць, што на тыдзень, і гэтак далей. Так, а што думаеш пра свабоду асацыяцыі? Я думаю, што... А што мне пра яе падумаць? Гэта свабода асацыяцыі. Ну, давай я паясню. Коротко паясню, што я разумею пад свабодай асацыяцыі на прыкладзе таго ж самага гаўна. Вось, допустим, у нас ёсць грамадства, група людзей просто сабралася група людзей і вырашыла стварыць такое мікраграмадства, у якім можна будзе есці кал, і ў прынцыпе гэтага не саромецца. Там у дзіцячыя сталовыя заводзяць яго масава.
Ну, просто таму, што яны так вырашылі для сваёй камуны, для свайго маленькага калектыву. А ёсць другая група людзей, якая вырашыла наадварот, што ў іхным грамадстве есці кал недапушчальна. І ўсе людзі, якія лічаць, што есці кал нармальна, у гэтае грамадства патрапіць не могуць. Там стаіць якая-небудзь велізарная сцяна, на якой там па перыметры стаяць вежы, на вежах людзі з аўтаматамі, якія адстрэльваюць усіх каправілаў. Вось як ты думаеш, ці ў лібертарыянскім грамадстве такія вось дзве камуны маглі б існаваць легітымна? Відавочна, што так. Ну тут просто варта зазначыць, што ты апісаў такі трошкі рэжым, так звычайна, калі размаўляюць пра нейкія камунны, так, анкапаўскія, ўсё ж такі не настолькі жорсткія умовы, што каправілы адстрэльваюць. Ну а чаму б і не? Не, увогуле, канешне, на здароўе, але ну просто тут варта зазначыць, што ўсё ж такі, калі мы кажам пра свабоду аб'яднання, гэта адзначае свабоду аб'яднання, свабоду змены Так. юрысдыкцыі, так, то бок калі табе калісьці спадабалася паесці гаўна, ты паел гаўно, але потым ты разумееш, што ну табе нешта не падабаецца больш жыць у гэтым асяроддзі, ты мусіш мець права як мінімум выйсці з гэтай юрысдыкцыі. Не факт, што сябе, канешне, прымуць у іншую, не ведаю, якія там у ёй будуць правілы, так, можа, там увогуле прымаюць столькі людзей, якія ніколі ў сваім жыцці не елі гаўно. Ну тады табе проста трэба будзе знайсці нейкую іншую суполку. Ну, адпаведна, і з ЛГБТ тая ж самая гісторыя, ці не? Ну вось, ну так, але трэба тут просто як забяспечыць, так, калі мы, ну я як бы веру ва ўсе гэтыя юрысдыкцыі, мне падабаецца пра гэта разважаць абстрактна, так, але я просто не тое, каб веру, што гэта магчыма ў бліжэйшай будучыні, і я ўсё ж такі, кіруючыся ўсімі гэтымі прынцыпамі, хацела б, каб людзі неяк змаглі жыць проста ўжо побач адно з адным, раз мы ўжо жывем побач адно з адным. Відавочна, што ёсць там краіны больш прыязныя да ЛГБТ і менш прыязныя, туды-сюды, але я проста лічу, што як базава чалавек, а гэта даволі важная істота, у тым сэнсе, што для чалавека чалавек мусіць быць важным, нават калі яны ў чымсьці не пагаджаюцца. Па-другое, я лічу, што персанальная недакранальнасць у сённяшнім выглядзе, то есть я не разумею, як гэта арганізаваць без вось прымусовай, там, не ведаю, дэпартацыі геяў, там, у усходнюю Польшу, так, ці з усходняй Польшы ў заходнюю, ці неяк так. Я не ведаю, як гэта арганізаваць, каб гэта ўсе зрабілі добраахвотна. Ну, калі гэта немагчыма зрабіць так, каб усе зрабілі добраахвотна, то трэба неяк тады атрымліваецца жыць побач. Типу, я не супраць там ЛГБТ-маршу, анты-ЛГБТ-маршу, калі ласка, хадзіце ўсе, толькі не біцеся і не забівайце аднаго, калі ласка. Усё астатняе можаце крычаць што заўгодна, там любыя плакаты прыносіць. Калі ласка, на здароўе, выказвайце сваё меркаванне, я як бы меркаванне вашае дакладна перажыву. Ну ты вось зараз апісала карціну досыць несвабоднага грамадства, таму што ў гэтым грамадстве ўсе людзі вымушаныя жыць побач з іншымі людзьмі, якія ім не падабаюцца, і пры гэтым не маюць выбару, ну, груба кажучы, увайсці ў іншую юрысдыкцыю. І я б тут трошачкі аднёсся яшчэ да тваіх словаў наконт таго, што мы ўжо зараз усе перамяшаныя, таму няма выбару наконт таго, адносна таго, каб фармаваць нейкія больш блізкія сабе ідэалагічныя там колы, гарады, супольнасці і гэтак далей. Але на прыкладзе сённяшніх грамадстваў мы бачым, што людзі ўжо так ці іначай падзеленыя. Хтосьці жыве ў гарадах, дзе сапраўды ўсе перамяшаныя, а хтосьці абірае жыць у маленькіх мястэчках, вёсках, дзе жыве досыць невялікая колькасць людзей, і гэтыя людзі збольшага прытрымліваюцца кансерватыўных каштоўнасцяў. І вось гэтым людзям, якія жывуць у сваіх невялічкіх камунах, у сваіх невялічкіх супольнасцях, ты
дазволіла б фармаваць сваё ўласнае бачанне таго, вось як павінна выглядаць іхняе проста нейкая іхні, грубо кажучы, двор, не ведаю, як гэта назваць, іхні горад, іхняя юрысдыкцыя. Ці могуць яны абмежавацца ад ЛГБТ ідэалогіі, напрыклад? Ну, як бы агулам я просто не тое, каб веру у прапаганду ЛГБТ, так? Ну, то есть мне цяжка можа нават у гэтых катэгорыях праз гэта разважаць, так? Я не тое, каб думаю, што нейкія злобныя геі прыязджаюць у нейкія маленькія вёскі і хочуць, каб все было па-гейску ад гэтага моманту, вось. Але агулам, канешне, людзі, якія жывуць, ну, тыпу, я агулам падзяляю думку, што чым менш юрысдыкцыя, тым лепей, так, тым лепей яна кіруецца і гэтак далей. То бок, канешне, на ўзроўні вёскі, калі жыхары вёскі могуць укладаць там шмат часу ці не шмат часу, ці проста знайсці грошы, каб дэлегаваць гэта нейкай кампаніі, якая зробіць так, як ім падабаецца і ўсё такое, гэта круто. Але калі мы кажам пра вось такія культурныя вымярэнні, так, там, мы не хочам, каб у нашай вёсцы былі геі, напрыклад, забараніць. А як потым наступным пакаленням, які там, ну, яны там вырастуць, напрыклад, у гэтай вёсцы, нават нехта будзе прытрымлівацца гэтых жа поглядаў, але некаторыя, ну, там, аж у 16 год такія, а чаму ў нашай вёсцы нельга, каб былі геі? Табе скажуць, ну так вырашылі, тыпу, жыхары вёскі. А як гэта зменіць? А ніяк, трэба пачакаць, пакуль папярэднія жыхары вёскі памруць, і Ну так. там пераехаць у іншую вёску альбо ў горад. Ну пачакай, але так же сама гэта працуе для гораду. Вось, напрыклад, нараджаецца дзіцяці, дасягае 16 год. Дарэчы, я-то акурат супраць ювенальнай юстыцыі. Для мяне 16 год гэта не нейкая магічная лічба, але дапусцім, што вось зрабілася дзіцяці 16 год або 18, ён цяпер паўналетні, і ён прытрымліваецца кансерватыўных каштоўнасцяў, і каб яму змяніць вось гэтае самае палажэнне рэчаў у горадзе, дзе большасць людзей прытрымліваецца поглядаў прагрэсівісцкіх, яму прыйдзецца чакаць яшчэ даўжэй, таму што людзей у горадзе нашмат больш, і чакаць, пакуль яны ўсе памруць, ну не прыходзіцца, і таму так ці іначай ягоным выбарам будзе або маленькае мястэчка, або вёска. Слухай, ну вот тут якраз зноў-такі, тыпу, калі мы кажам пра тое, што мы хочам зрабіць, ну, вось, калі мы кажам, як бы параўноўваем прагрэсівісцкі, так, вось гэты падыход, што умоўна мы хочам, каб усе жылі разам, так, і не сварыліся, ці сварыліся, але там не біліся і гэтак далей, гэта адно, тыпу. Ты хочаш зрабіць так, каб усе людзі маглі прыехаць і пажыць, з'ехаць, там нейкія правілы напісаць, якія нельга парушаць, таму што зноў-такі, як ты даведаешся, што нехта гей ці не гей, гэта, ну, тыпу, нейкі па чэрапу там мерыць, ну, рэальна. А калі мы кажам пра чалавека, які ў горадзе, ён кансерватыўных поглядаў, ну, мне падаецца, што зараз, што раней, нейкіх кансерватыўных суполак тыпу царквы заўсёды хапала. То бок няма такога, што ты не можаш знайсці сабе асяроддзе, каб, ну, просто там комфортна сябе пачуваць. Што, ну, у горадзе для кожнай, мне падаецца, не ведаю, ідэалогіі, групоўкі, фан-клуба, яшчэ нечага, калі гэта, ну, такі там сярэдні і да вялікага гораду, ну, відавочна, што гэта для кожнага там знойдзецца месца. Я просто як чалавек, які якраз вырас у маленькім горадзе, магу сказаць, што у маленькіх гарадах хутчэй, ну, в усялякім разе, як бы, праз, ну, як бы, эмпірычна, так, выяўлена, што, ну, так, можа, і кансерватыўныя погляды і ўсё такое, але звычайна гэтыя кансерватыўныя погляды ўсе скончваюцца на тым, што мужик бухае, а жанчына працуе, так. Ну і ўжо неяк не вельмі кансерватыўна атрымліваецца. Жанчына працуе, выхоўвае дзяцей, мужик, дай Бог, працуе проста. І, ну, карацей, проста ў гэтае падзяленне, так, на кансерватыўны і прагрэсіўны. Ну, то бок у цябе не было такім чынам досведу жыцця ў кансерватыўным грамадстве? А у цябе быў, ты хочаш сказаць, то бок, што
ну, просто что ты назовешь? Не, я не навязываю там свой досвед. Просто ты сказала, что у консерватыўных грамадствах прынята, каб жанчына працавала, а мужик просто бухаў, ляжаў на Слухай, не, канапе. Гэта ўсё ж таки не тое, што так, так, звычайна але гэта характарызуецца не... як кансерватыўныя Ну каштоўнасці. так, шмат зразумела, што як бы кансерватыўныя каштоўнасці ад грамадства к грамадству будуць таксама адрознівацца і гэтак далей. Але ну калі мы кажам там пра еўрапейскае грамадства, нават калі мы разважаем пра Беларусь як частку гэтага еўрапейскага грамадства, так тыпу мне падаецца, што ўсё ж такі ўсё яшчэ прынята, што там мужчына працуе, жанчына нараджае, выхоўвае, не ведаю, там Угу. ладзіць быт. Ну, вось гэта ўжо больш нагадвае Так, кансерватыўныя каштоўнасці, так, але чым папярэдні прыклад. так, але мой прыклад пра тое, што у маленькім горадзе, дзе я расла і пражыла большую частку жыцця, так, гэта як бы агульная думка з'яўляецца, што правільна так, але відавочна, што грошаў не хапае там сям'і, калі працуе толькі мужчына, то бок жанчына таксама абавязана працаваць у любым выпадку, тыпу калі вы хочаце зрабіць сям'ю, просто таму што тады ну вы просто не пражываеце так, асабліва калі вы яшчэ дзяцей нараджаеце. Потым як бы праблема ўсіх маленькіх гарадоў, мне падаецца, у Беларусі гэта алкагалізм ці нейкія іншыя залежнасці, у тым ліку наркатычныя, у тым ліку іграманія, яшчэ нешта. Не тое, каб толькі маленькіх насамрэч. Ну так, але просто мне падаецца, што ў маленькіх гарадах гэта заўсёды просто крытычна часта адчуваецца. Просто ну тыпу ты не бачыш іншага жыцця літаральна, так ты бачыш толькі вось гэтую разруху, у тым ліку нейкую маральную разруху. Ну я згодны, але просто трэба разумець, што Беларусь гэта досыць спецыфічнае грамадства постсавецкае, у значнай ступені ўсё яшчэ савецкае, без рыначнай эканомікі, без перспектываў. Але напрыклад, калі прыязджаеш у якую-небудзь польскую вёску, польскае маленькае мястэчка, то ты там бачыш ну абсалютна іншую карціну. Не тое, каб там няма праблемаў з алкагалізмам, але прынамсі узровень просто чалавечых гэтых самых кансерватыўных каштоўнасцяў, у прынцыпе чалавечага матэрыялу, таму што няма такога, што абсалютна ўся моладзь з'язджае ў гарады, значна вышэй. Ну напэўна пагаджуся, але зноў калі мы вяртаемся да таго як бы дзе прасцей жыць чалавеку кансерватыўнаму у вялікім горадзе ці чалавеку прагрэсіўнаму ў маленькім мястэчку, мне ўсё ж такі падаецца, што кансерватыўнаму чалавеку ў горадзе значна прасцей, просто таму што як бы ён у любы момант можа знайсці сабе асяроддзе, якое яго падтрымае ці падтрымлівае гэтыя погляды і гэтак далей. А чалавеку з прагрэсіўнымі поглядамі ну тыпу чакаць там нейкага моманту, калі яна можа зарабляць дастаткова грошаў, каб там з'ехаць ад бацькоў, напрыклад, так, ці з'ехаць з гэтай вёскі, гэтак далей. Ну карацей, просто ну, але можа гэта, канешне, мая жаночая псеўдафеміністычная прызма. Не ведаю, па-мойму, калі ты адкрыты кансерватар, то знайсці сабе працу ў рамках гораду трошкі складаней. То бок так ці іначай свае погляды ў бальшыні месцаў прыйдзецца прыхоўваць у бальшыні месцаў працы. Гэта, дарэчы, уладкоўваўся, калі ў цябе пры прыняцці на працу запытваліся пра твае палітычныя погляды. Не, гэта не зусім так працуе. Цябе могуць прыняць на працу, таму што звычайна падчас суразмовы, канешне, цябе не пытае ніхто, падтрымліваеш ты ЛГБТ, хаця насамрэч, напрыклад, талеранцыйнасць і здольнасць да працы ў любых калектывах, яна акурат падтрымліваецца, калі ты напішаш гэта ў CV. Але прама цябе ніхто не запытае, ці ходзіш ты там у касцёл, якіх каштоўнасцяў канкрэтна прытрымліваешся і гэтак далей. Але калі падчас працы ты, ну, напрыклад, не ведаю, пажартуеш як-небудзь непрыемна для жанчыны якой-небудзь, якая будзе міма праходзіць, або для прадстаўніка іншай расы, то цябе з гэтай працы звольняць. Просто за жарт, які камусьці не спадабаўся. Гіпотэтычная сітуацыя, я не сцвярджаю, што гэта абсалютна ў кожным выпадку здараецца, але гэта цалкам магчымая сітуацыя і прыкладаў ну сапраўды хапае, таму што ёсць пэўная карпаратыўная культура, у рамках якой важна, каб ты прытрымліваўся
каштоўнасцяў гэтай самай карпорацыі. Ну так, І калі каштоўнасці левыя, то ты павінен прынамсі на ўзроўні знешніх нейкіх паказчыкаў не выглядаць як кансерватар, тыпу не жартаваць, не весці сябе так. тыпу не гэта не катколіць жанчыну, калі яна ідзе міма у там не ведаю ідзе міма, просто калі жанчына ідзе міма, не рабіць ёй кс-кс-кс, напрыклад, то бок вось такія патрабаванні, правільна? Не, я маю на ўвазе проста звычайныя жарты. Вось я, напрыклад, стараюся асабліва не жартаваць у месцах, дзе я працую, або не ведаю, займаюся пэўнай адукацыйнай дзейнасцю. Таму што ў любы момант можа апынуцца, што ты сядзіш, жартуеш на расійскія тэмы у коле людзей, якія ўсе пагалоўна галасуюць за левіцу. І нават калі цябе не выпнуць з гэтага калектыву, на цябе будуць усе глядзець коса. Дакладна так жа, як у маленькім мястэчку, калі ты з ружовымі валасамі і абколатым усім тварам пірсінгам уладкуешся на працу, да цябе будуць ставіцца падазрона. Нават калі табе дазволіць там застацца. А могуць і не дазволіць, могуць звольніць, таму што што ўжо такія часы таксама прыйшлі, тыпу глобалізацыя, ўсё такое ўжо все звыкліся да таго, да нейкіх закідонаў, у тым ліку ў маленькіх мястэчках. Не ведаю. Ну, то бок праблемы няма такім чынам. Праблему, якую ты апісвала 15 хвілінаў, яе не існуе такім чынам. Ну, не, у маленькіх гарадах, канешне, але ў вёсках, ну, тыпу, складаней. Я проста, ці жыў ты калі-небудзь у вёсках нейкі працяглы час? Жыў. Ну, вось, ну, я ў Беларусі таксама жыла, ну, тыпу, там, 3 месяцы, так, у бабкі. Я разумею, што, тыпу, ну, мне б там цяжка было. То бок проста цяжка не праз тое, што я там не такуся, так, а проста таму што ну, там реально як бы свае правілы існавання грамадства, у якія я ўжо не ўпісваюся не проста па нейкіх знешніх там рэчах, а проста праз тое, як я думаю, што я думаю, як бы, і як я сабе паводжу, літаральна вось на такім узроўні. І гэта ну, з гэтым цяжка нешта зрабіць. Ну, тыпу, я проста, калі б я жыла ў такім асяроддзі ўсё сваё жыццё, я не ведаю. Ці выехала б я калі-небудзь адтуль. Окей, ну ладно, мне здаецца, мы пачынаем коламі хадзіць па адной і той жа тэме. Як ты ставішся да свабоднага нашэння зброі? Я добра стаўлюся да свабоднага нашэння зброі. Напэўна, нават занадта добра. Нават лепей, чым да капрофіліі. Дакладна лепей, таму што я як мінімум хацела б насіць свабодную зброю. Я лічу, што гэта добрая рэч, больш, чым злая. Так, вось так я лічу. І я разумею ўсе засцярогі, усіх людзей, якія выступаюць супраць, але ну, мне асабіста было б значна спакойней жыць, напэўна. Я б хацела насіць зброю. Вось, я б хацела добра ўмець ёй карыстацца, але без перагібаў. То бок 3гадовыя дзеці я б не хацела, каб насілі свабодна зброю. Вось такія патрабаванні. Ну, яны нібыта нідзе і не носяць яе ў такім узросце. Ты ведаеш шоу Сашы Барона Коэна «Who is America»? Не, шоу не ведаю, я Саша Барона Коэна толькі Борат глядзеў і ўсё. Ты как бы сутнасць разумееш просто. Там плюс-мінус па такім жа прыкладзе зробленае шоу, ён там робіць з рознымі амерыканскімі час ад часу вось такія ж рэчы, якія ён рабіў у Бораце, і там просто ў адной з першых, падаецца, да першай серыі, там ён прыходзіў да нейкага кангрэсмена амерыканскага, які выступаў за тое, каб школьнікі маглі насіць зброю ў школу, каб менш скул-шуцінгаў было. І ён яго неяк развёў на тое, што ну, калі ўжо дзеці ў школу могуць насіць, то трэба і насіць у дзіцячы садок, напрыклад, ці там у пачатковую школу таксама. Вось, і там ён з гэтым кангрэсменам зняў вельмі прышпільны ролік пра тое, дзе дзецям ад 3 до 5 гадоў тлумачыць, як карыстацца пісталетам. Не, ну тлумачыць можна з любога ўзросту, чым раней, тым лепей, я нічога супраць не маю.
Наконт школаў я лічу, што зброю павінны мець права насіць любы настаўнік і ў прынцыпе любы супрацоўнік, не абавязкова дзеці. І тады колькасць скул-шутынгаў абнізіцца кардынальна. Таму што заўсёды масавыя шутынгі адбываюцца ў фрыган-зонах. У зонах, дзе ў людзей проста зброі няма, і чалавек прыходзіць туды як у цір. Ну так, я тут часткова згодна, але у ідэальным свеце зноў-такі, калі проста пра ідэальны ідэалагічна, канешне, мне б хацелася агулам, каб такая рэч, як зброя, проста не існавала. Але я разумею, што зброю можна зрабіць з чаго заўгодна, насамрэч, калі пастарацца моцна. Таму так, ідэальны свет тут не стае ўяўляць. Не хацела б, напэўна, каб у школах была зброя, але, ну і проста, зноў-такі, у Амерыцы відавочна ўжо існуе гэтая праблема проста з скул-шутінгамі. І там, напэўна, трэба так, вось, падобныя падыходы, як ты пісаў, выкарыстоўваць. Але у краінах, дзе яшчэ не так распаўсюджана гэта, можна неяк па-іншаму працаваць, там, праз псіхалагічныя нейкія рэчы і гэтак далей больш распаўсюджваць. Вось. Угу. Ну, у ідэальным свеце і школаў не павінна існаваць, але... Так. А пра свабоду слова што думаеш? Ну, ты такія рэчы, ну, думаю, што гэта крута. Ну, свабода слова гэта крута. Ну, гэта не тое, каб абсалютна відавочная думка. Вялікая частка еўрапейцаў, напрыклад, лічыць, што абразы ў інтэрнэце гэта ўжо не падпадае пад свабоду слова і павінны рэгулявацца, і людзі павінны за каментары ў сацсетках трапляць у турму за краты. Ну, хай лічаць, гэта таксама свабода слова, хай яны так лічаць, пакуль гэта не адбываецца. Яны не проста так лічаць, яны гэта рэалізуюць цалкам. Вось, напрыклад, як у Великабрытаніі. Ну, ты пра пашпарты, пра гэты інтэрнэт па пашпарце? Ну, не зусім, я хутчэй пра вось гэтыя ролікі ўсе, што не лайкай ніякія допісы, якія асуджаюць масавы завоз мігрантаў. Сачы за тым, на што ты падпісваешся ў сацсетках, іначай да цябе дадому прыйдзе ветлівы міліцыянт. Ой, прабачце, паліцыянт. Вялікая розніца, я проста, ну, это... дурачок. Я думаю, яны табе прабачаць, то бок галоўнае, каб яны не завіталі праз такое. Але агулам... Я, на шчасце, не жыву ў Великабрытаніі, я жыву ў больш свабоднай Польшчы. Ну, слухай, больш ці менш свабодная, гэта яшчэ трэба паглядзець. Я не ведаю, наколькі ты сустракаўся з паліцыяй у Польшчы. Я таксама не шмат, але выпадкі, якія я ведаю, ну, такія трошкі дзіўнаватыя, так назвала. Але так, калі там казаць пра БВУ, нешта такое, яны даволі ветлівыя, гэта праўда. Добра. Ну, ў прынцыпе, я задаў асноўныя ўсе пытанні пра гаўно, пра зброю, пра свабоду слова. Давай. Можам да рады, калі ў цябе ёсць што там распавесці канкрэтна. Вось, давай пытанне пра раду, і потым я хачу перайсці да пытання ў чаце ад аўдыторыі. Вось, таму пішыце як мага больш гэтых пытанняў, хутка мы да іх звернемся. Тут, дарэчы, данат яшчэ быў, я яго зачытаю. Ананім заданаціў 10 злотых, напісаў: «Мазыч, здароў, як маешся? Хацеў бы госцю прапанаваць патэнцыйны гімн наступа, ацаніце ўдваіх». Ну, ўдваіх мы не будзем ацэньваць, таму што гэта проста нязручна будзе, мне трэба спасылку кідаць, гэта зноў будзе стрым наладаў. Вось, але таксама вітаю, маюся добра. Вось, гімн магу проста сам даслаць Лізе у тэлеграме, хай яна зацэніць і, магчыма, сапраўды прыслухаецца да гэтай парады. Текст. Ну, дык пра раду, уласна кажучы, як усе гэтыя каштоўнасці, якія мы сёння абмяркоўвалі, як твая прыхільнасць лібертарыянскаму руху будзе адлюстраваная
і скажем у праграме вашай фракцыі і ў дзейнасці яе пасля пасля таго як вас магчыма зноў абяруць. Мгм. Ну, як бы агулам так, як яна і рэалізоўвалася ўвесь гэты час. Агулам наступ раней моладзевы наступ, ён заўсёды, калі пачытаць тыя каштоўнасці, якія мы прынялі яшчэ ў каардынацыйнай радзе другой, яны толькі што там не напісана, што гэта лібертарыянскія каштоўнасці, яны агулам як бы пад усё, што мы толькі што абмяркоўвалі, яны агулам пра ўсё гэта кажуць. Наша фракцыя ў тым ліку заснаваная на такім анархічным, я б сказала, прынцыпе, у тым сэнсе, што ў нас няма як нейкага яўнага лідара, акрамя вось на гэтых выбарчых часоў. Так сталася, што я проста валодаю пэўнымі лідарскімі якасцямі, і таму я лідарка на вось гэты выбарчы час. Але агулам у нас штомесяц звычайна змяняецца лідарства, хто заўгодна з фракцыі можа стаць лідарам, хто заўгодна з фракцыі можа прапаноўваць якія заўгодна ідэі і як бы амаль як заўгодна іх рэалізоўваць. Мы звычайна як бы проста кіруемся вось каштоўнасцямі, пра якія я ўжо сказала, і здаровым глуздам, я так сказала, здаровым сэнсам. Так, мы не любім, калі прапаноўваюць нейкія бессэнсоўныя пасады і хочуць іх прапіхнуць праз каардынацыйную раду. Мы не любім, калі нехта пачынае абмяркоўваць нешта з пазіцыі ўлады, у тым ліку працуючы вось ужо ў абранай каардынацыйнай радзе трэцяга склікання, тыпу, дзе ў нас было яўная большасць і яўная меншасць. Калі прыходзіў Павел Латушка і казаў, мы большасць будзе так, мы відавочна адмаўлялі такі падыход. І, канешне, такія захады і такія закідоны звычайна ў нас выклікаюць хутчэй яшчэ больш жадання супрацьстаяць гэтаму. Вось. Больш ніяк гэта немагчыма рэалізаваць. Відавочна, што калі мы прыйдзем да ўлады ў Беларусі, мы будзем сыходзіць з лібертарных, як мінімум, пазіцый, не факт, што лібертарыянскіх, таму што ў нас не ўсе падзяляюць прям вось лібертарыянскія пазіцыі па ўсіх пытаннях, асабліва анкапаўскія пазіцыі не ўсе падзяляюць, але лібертарны падыход падзяляюць абсалютна ўсе, антыаўтарытарны падыход падзяляюць абсалютна ўсе. Так і будзем рэалізоўваць. Так, я ніколькі не сумняюся, што вы абавязкова прыйдзеце да ўлады ў новай Беларусі будучыні. Вось, а як ты ставішся да гендерных квотаў у КР? Я як гэта ж УКР-2 яшчэ прапіхваў якраз моладзевы наступ, але гэта цікава, таму што мне прыйшлося сысці нават з пазіцыі лідаркі фракцыі той момант, таму што пачалася вось гэта вся замануха і так Заманюшка. Так. І так сталася, што я не падзяляла гэты погляд яшчэ, як бы меншасць у фракцыі не падзяляла гэты погляд на тое, што трэба агулам уводзіць гендерныя квоты. Але фракцыя прыняла такое рашэнне, і мы з гэтымі людзьмі двумя яшчэ падпарадкаваліся гэтаму рашэнню фракцыі, і там як бы фракцыя агулам прапіхвала гэта рашэнне, яны его прапіхнулі. Як бы агулам я была хутчэй задаволеная гэтым, таму што у выніку мне падабалася глядзець на тое, як старыкі бамбяць пра гэтыя гендерныя квоты, то бок пра тое, як яны урэшце рэшт задумаліся пра тое, як гэта нам знайсці жанчын. Цікавы проста падыход, таму што у наступа не было ніколі праблем з тым, каб знайсці жанчын. А чаму яны павінны былі абавязкова пра гэта задумацца? Таму што калі ты жывеш у соцыуме, дзе існуюць жанчыны і дзе на цябе працуюць жанчыны, было б крута да іх меркавання тым ліку прыслухоўвацца, а не толькі выкарыстоўваць іх як абслугоўваючы апарат. Я не зусім зразумеў.
што не зразумела? У сэнсе, што я не пажыў у грамадстве у калектыве жанчын. Ну я ў прынцыпе, Не-не, ведаеш, я большую частку сваёй акадэмічнай кар'еры супрацоўнічаю з жанчынамі. Ну вось я пра Я тое б не кажу. сказаў бы. Не, я хутчэй кажу пра тое, што, напрыклад, у офісе Латушкі працуе і працавала вельмі шмат жанчынаў, напрыклад. Ну, і гэтыя жанчыны нават з гэтымі гендернымі квотамі, нават з тым, што яны прайшлі ў Коардынацыйную раду, хутчэй за ўсё толькі дзякуючы гендерным квотам. Ну, тыпу, яны не тое, каб вельмі актыўныя, але ў іх хаця бы, хоць бы з'явіўся вось гэты рычаг уплыву, таму што раней яго не было. То бок яны ўсе працавалі на, ну, калі паглядзець асабліва там на паседжанні нейкія наук, якія яшчэ калісьці, падаецца, былі публічна там у 22-23 годзе, там, ну, там проста сасісачная тусоўка, хоць бы відавочна, што ўсю абслугоўваючую працу гэтай сасісачнай тусоўкі робяць жанчыны. Відавочна гэта становіцца, калі ты проста прыходзіш да іх у офіс і бачыш, што там жанчын толькі што не больш за тых мужчын разумных, тыпу, якія знаходзяцца. Ну, мне проста яшчэ вельмі, як гэта дыпламатычна сказаць, вельмі такое стаўленне часта да мужчын. Я з гэтым стараюся змагацца у сэнсе, што я стаўлюся да мужчын такая: ну ён же мужчына, нічога, прабачу, што ён дурашка такі, нешта такое зрабіў, такую же херню, ну ён же мужчына, нічога страшнага. Вось, як бы, а калі гэта мужчыны, якія гуляюць у вялікую палітыку, ўжо, ну, цяжка так ставіцца да гэтых мужчын. І калі яны яшчэ зневажліва ставляцца да жанчын, якія забяспечваюць ім гэтую працу, у тым ліку не, як бы, дэкларуючы, што гэтыя жанчыны не вартыя таго, каб прымаць удзел у нейкіх абмеркаваннях ці ў працэсе прыняцця рашэнняў, ну, трошкі для мяне гэта проста дзіўна. Але, можа, таксама, гэта маі жаночыя закідоны. Ну, то бок, глядзі, дэмакратычны орган, ён усё ж такі павінен займацца рэпрэзентацыяй. Так. І наколькі я ведаю, галасаваць у гэтых выбарах жанчынам не дазволена. Жанчыны маюць такое ж самае выбарчае права, як і мужчыны. І чаму вы абмяжоўваеце права жанчынаў галасаваць за мужчынаў, калі ім гэтага хочацца, уводзячы гендерныя квоты? Ну, асабліва я не абмяжоўваю, проста таму што... Ну, ты лічыш, што старыкі, як ты іх назвала, павінны былі задумацца аб наяўнасці пэўнай колькасці жанчын у сваім калектыве. А навошта? Вось, дапусцім, іхні электарат хоча бачыць адных мужчын. І часта гэта жанчыны, дарэчы, за мужчын галасуюць больш, чым за іншых жанчын. Ну, і таму што мужчын проста больш, то бок у палітыцы. Не толькі мужчыны, дарэчы, так не галасуюць за мужчын, як жанчыны. Я ведаю, таму што... Хаця здавалася б. Я паглядзела, боже, былі апытанкі перад выбарамі ў Коардынацыйную раду, у тым ліку на, господі, такая платформа ёсць, народны апрос, народнае пытанне, так. Яны праводзілі, ну там тыпу змагарская тусовка, і зразумела, што гэта там не зважаныя рэзультаты і ўсё такое, але я паглядзела, якія людзі галасавалі за наступ, якія вось дэкларавалі праз гэту пытанку, што яны галасавалі за наступ вось у папярэднім скліканні, і гэта на 100% былі мужчыны, тыпу 40-45 гадоў з вышэйшай адукацыяй. І я такая, а чаму так? А потым згадваю, што ў нас жа тры жанчыны былі на чале спісу, прычым такія тыпу Totally Spice. Я такая з прыбамбасам, Марго Ворхава, такая дыпламатычная блондзіначка, і Алана Гібрамар'ям, ну, мулатачка. Ну, ўсё, як бы, што тут уже скажаш, правільна? Ну, набралі, якія галасы, такія і набралі. Уже добра. Вось. А агулам я проста, як бы, нават з працы гэтай Коардынацыйнай рады, якая вось па тых, ну, як бы, зараз трошкі ж іншыя правілы гендерных квотаў, там ужо лічыцца, там не толькі для жанчын гендерныя квоты зараз, а у спісе проста не павінна быць нейкай жорсткай
большасці там больш за 50 больш за 50% атрымліваецца, так, не, больш за 60% аднаго гендера не мусіць быць. То бок у нас уже быў выпадак з спісам еўрапейскага выбара вось на гэтых на гэтых выбарах, што іх было зашмат жанчынаў, ім прыйшлось набіраць мужчын у спіс. Але гэта вось новаўвядзенне, якое таксама было зроблена наступам ужо ў гэтым скліканні. Просто таму што моцна левае лобі моладзевага наступа так сталася сышло ў гэтым скліканні Каардынацыйнай рады. За гэта мяне праклялі, я вам дакладна магу сказаць, за тое, што я дазволіла, каб гэта было зроблена. Але яшчэ раз, просто з гэтага склікання нават ведаю таксама з тым жа спісам еўрапейскага выбара, што ім моцна прыйшлося набіраць, гэта еўрапейскі выбар, гэта спіс тыпу офісу і кабінету. Ім жорстка прыйшлося набіраць жанчын, і гэтыя жанчыны, ну калі шчыра, вельмі моцна у ітозе занялі моцную пазіцыю ў Каардынацыйнай радзе. Тая ж Александра Мамаева, якая як бы я да яе не ставілася, я ставлюся да яе дрэнна, яна як бы там узначаліла міжнародную камісію, яна рабіла шмат працы, то бок, ну, у пэўным сэнсе, і яна, мы гэта дакладна ведаем, яна сама пра гэта казала, лідар спісу Валерый Мацкевіч пра гэта казаў, што яна б не прайшла ў Каардынацыйную раду, таму што яе папрасілі увайсці ў спіс, таму што гендерная квота, і яна проста не прыйшла б у Каардынацыйную раду і не рабіла ўсю тую працу, якую рабіла, калі б гендерных квотаў... Ну, прайшоў бы нехта іншы, які мог бы рабіць яшчэ больш працы і быў бы больш рэпрэзентатыўны, таму што ён бы рэпрэзентаваў большую частку выбаршчыкаў, чым гэтыя жанчыны. Мне ўсё ж таки падаецца, што, ну, яшчэ раз, я, супраць гендерных квотаў агулам, таму мне тут, я тут ужо у жорсткія абстракцыі сходжу. Мне падабалася проста сітуацыя трошкі паграць на чужых нервах. Я ўжо гэтым задаволеная, гэта атрымалася. Ну, у цябе такія нейкія псіхапатычныя рысы, то бок ты ў палітыку, атрымліваецца, пайшла, каб проста глядзець на то, як старыкі мучаюцца там, спрабуюць жанчын знайсці ў сваім коле, а там пенсіянеркі ўсе падохлі ўжо і прыходзіцца, ну... Шмат прыгожых жанчынаў трапілі праз гендерныя квоты на Каардынацыйную раду, маладых, і ўсё такое. Так. Все нормально. Самае галоўнае, каб яны прыгожыя былі і маладыя. Ну, а прыгожыя і маладыя гэта... Я акурат не супраць, я наадварот. Хачу, каб у Каардынацыйнай радзе былі толькі маладыя прыгожыя жанчыны. Ну, это, кстати, добрае пытанне. Мне падаецца, што сярэдні ўзрост жанчын у Каардынацыйнай радзе тыпу гадоў на 20 меншы за сярэдні ўзрост мужчын у Каардынацыйнай радзе. Не ведаю, чаму так сталася. Трэба падумаць. Але агулам мне, ну, тыпу, мне не проста старыкоў падабаецца мучыць. Мне падабаецца, як бы, назіраць за мукамі вось гэтых пакутамі, за вось гэтых мужчын. Таму што я большую з іх, значную частку з іх, не лічу добрымі людзьмі, як бы людзьмі, якія добра працуюць дзеля Беларусі. Калі іх, як бы, яны ўсё роўна пройдуць у Каардынацыйную раду, гэтыя дзеды, гэта было відавочна, але калі іх можна трошкі расшабуршыць неяк, я паспрабую гэтым заняцца, таксама як гэта частка маёй ідэалогіі. Окей. Ну, я, ў прынцыпе, са свайго боку скажу, што я вось, напрыклад, чаму не ўдзельнічаю ў выбарах, маю на ўвазе, чаму я не галасую і не буду галасаваць. Ну, па-першае, я, ў прынцыпе, супраць агульнага выбарчага права, але Бог бы з ім. Гэта агульнае выбарчае права, яно працуе і ў Польшчы, і ва ўсіх краінах Еўропы. У Злучаных Штатах гэта таксама агульнае выбарчае права, хаця там ужо не зусім дэмакратыя, там менавіта што канстытуцыйная рэспубліка. Але, ну, Бог бы з ім. Другое, што мяне адштурхоўвае, гэта тое, наколькі ўсе гэтыя рэгуляміны, так званыя, усе гэтыя статуты і уставы нагадваюць проста звычайную клоунаду, калі замест таго, каб сапраўды
падымаць нейкія сур'ёзныя пытанні, падвышаць узровень дыскусіі і ў прынцыпе стварыць уражанне сур'ёзнага палітычнага органу, пачынаецца вось гэтая барацьба за гендары, то бок чыста касметычная рэч насамрэч, вось ведаеш, нібыта і так досыць вялікая колькасць жанчын у гэтую самую каардынацыйную раду прайшла б. Просто таму, што іх бы ўнеслі ў спісы людзі, вось тыпу латушкі, я не ведаю, колькі там у латушкі жанчын. Ну, я дапускаю, што ёсць там жанчыны. У вашага наступу там шмат жанчын. І людзі б галасавалі за спісы. Людзі ж не галасуюць у вас за асобных кандыдатаў. У вас прапарцыйная сістэма выбараў у КР. Адпаведна, людзі б і так галасавалі за тыя спісы, якія ім даюць, то бок калі ім падабаецца ідэалогія левая, а звычайна гэта большасць жанчын, іх жанчыны і так бы праходзілі ў КР. І нібыта гэтыя самыя гендерныя квоты і не патрэбныя. Так ці іначай, невялікі быў бы адсотак улева ці ўправа, там у бок мужчын ці жанчын у гэтай самай радзе. Замест гэтага проста цэлыя месяцы напралёт людзі абмяркоўваюць гендерныя квоты, людзі займаюцца велізарнай колькасцю лішняй працы, таму што ім прыходзіцца шукаць проста рандомных жанчын, каб гэты самы спіс падаць. І такая задача, не трэба шукаць рандомных жанчын, яны заўсёды ёсць, і так звычайна ёсць. Ну, вось я не ведаю, падаваўся калісьці спіс з гэтым рухам, я не памятаю, ён неяк смешна называўся. За годнай жанчын? Так, за годнай жанчын, вось яго не прынялі. І Слава рускі паспарт, напэўна, не таму, што яны не выканалі гендерную квоту. А я нават не ведаю, ці сапраўды ён туды падаваўся. Ёсць шанец, што яго не было ў спісе. Ну ладно. То бок ты лічыш, што не прайшоў менавіта праз тое, што ў яго пашпарт расійскі? Ну так, у іх было роўна 10 чалавек, гэта мінімальнае было патрабаванне па колькасці. Там я не ведаю, якія ў астатніх грамадзянства, але да Ярославы як бы там ладна ўжо гендерная квота, якую яны таксама маглі б знізіць, калі б працэдуркі выканалі. Ну, не такія ўж складаныя. Як бы агулам так, тыпу іх было 10 чалавек, это мінімальная колькасць людзей для рэгістрацыі спісу. Першы быў Ярослаў, якога расійскі пашпарт. Окей, ну вось бачыш, Ярослаў, праблема не ў гендерных квотах, а ў тым, што ты русачок. Вось такая хуйня. Я спрабавала Ярославу выбіць пашпарт Новай Беларусі. Так, вельмі шкада. Так. Ну, карацей кажучы, я лічу, што вось гэтая клоунада ўся, яна спрычынілася, па-першае, да таго, што ў першых выбарах прагаласавала 6 000 чалавек, і што ў гэты раз прагаласуе, ну дай бог, 1000, насамрэч. Калі гэтыя лічбы не малююцца проста сотні з паталка, так бы мовіць. Таму што праверыць гэта таксама немагчыма, гэта можна толькі даверыцца вялікаму аўтарытэту выбарчай камісіі КР, калі яна ёсць. Я не ведаю, як гэта гучыць. І не КР, проста выбарчая камісія, але гэта хутчэй пра аўтарытэт Паўла Лібера, так вось, тому што насамрэч выбарчая камісія таксама, ну типа яны бачаць проста, як набіраюцца галасы, так, але яны не маюць ніякага там дасягу да персанальных дадзеных ці нічога такого. Агулам, я просто не ведаю, ты быў часткай калі-небудзь нейкіх буйных там сяброўскіх арганізацый, напрыклад? Ці быў ты вось часткай? Ну, допустим. І, ну, типу, калі вось вас збіраецца там 100-200 чалавек там на нейкі агульны сход, ці не ўзнікае пытанне пра тое, як мы прымаем рашэнне, так, там, ну, вось просто буквально, як мы прымаем рашэнне, ці уздымаецца звычайна такое пытанне? Так. Вось. І, ну, ты просто кажаш, як бы, трошки зневажальна да самого працэсу вось гэтага прыняцця рашэнняў, таму што дамовіцца пра тое, як мы прымаем рашэнні,
гэта даволі складаная справа, як па мне. Ну, типу, я Не, праблема не ў тым, што вы дамаўляецеся, як прымаць рашэнне. Праблема ў тым, што вось гэтая група людзей, як это назваць, першы сход, КР, першы склад, вось, так гэта называецца, здаецца, першы склад КР, ён набіраўся проста з рандомных людзей з вуліцы, якія проста хацелі туды патрапіць. Ну а як, адкуль яшчэ? ну, першы, Вы літаральна з вуліцы, таму што гэтыя людзі, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, літаральна з вуліцы ўваходзілі ў гэтую каардынацыйную раду. Ну, там... Як не? Стоп. Першы КР, які ў 20-м годзе, я калі што туды не ўваходзіла. Яшчэ раз таму я тут таксама окей. гісторыі расказваю. Там быў асноўны склад і склад типу пашыраны. Пашыраны склад, так, туды хто заўгодна мог увайсці, але там нічога не адбывалася, тому што вось у пашыраны склад я сама напісала заявку, типу, там мяне дадалі ў нейкі канал, куды посцілі там патрэбны Java распрацоўшчык, напрыклад. Ну, типу, такога складу, так, там былі задачкі. У асноўны склад набіраліся, як бы, буйныя публічныя людзі. Вось Алана Гебрэмар'ям, напрыклад, уваходзіла ў гэты першы склад, ну, тому што яна ўжо была публічная, так, і вось яна там прадстаўляла моладзь, так бы мовіць. Ну, і там была яшчэ, там былі вось у гэтым асноўным складзе былі толькі, типу, топы топаў, сліўкі слівак беларускага медыяпрасторы, я б сказала, так, але там з розных сектароў, там юрысты і все, хто заўгодна. Потым іх разагналі, типу, і працаваў, я так разумею, толькі прэзідыум каардынацыйнай рады, тая частка, якая з'ехала ў ітозе там у Літву ці Польшу, я ўжо не памятаю, куды яны з'ехалі. Яны працавалі да 22-го года, атрымліваецца, да першай канферэнцыі «Новая Беларусь», дзе абвесцілі, будзе рэформа каардынацыйнай рады. Цяпер у каардынацыйную раду могуць накіроўваць любыя беларускія арганізацыі сваіх прадстаўнікоў. І там па сектарах можа быць нейкі конкурс, але ў ітозе ніякага конкурсу не было, проста таму што, ну, типу, там еле набралі тую колькасць людзей, якая патрабавалася да той каардынацыйнай рады. І вось, ну, типу, мне, я вось прыйшла па гэтым прынцыпе ад вось моладзевага блоку у каардынацыйную раду тады, але, ну, типу, мне якраз такі спосаб больш падабаўся, чым выбары, і нават наступ жа у другім скліканні, калі абмяркоўвалася агулам, ці трэба рабіць выбары ці не, наступ выступаў за тое, што не трэба праводзіць выбары, таму што мы апазорімся з лічбамі, тое, што адбылося літаральна. Таму як бы ўжо працуем далей у тым, з чым працуем. Вось, і гэтая каардынацыйная рада, ну, типу, яна вось агулам самая бесполезная, у тым сэнсе, што там было цяжка нешта зрабіць, таму што гэта не было нейкае ідэалагічнае ці нават персаналісцкае, так, аб'яднанне вакол нейкага чалавека. Ну, таму што гэта проста людзі прыйшлі без праграм, без нечага, там, ну, реально, там большасць людзей увогуле не ведала, не разумела, што адбываецца, што можна рабіць, што нельга. Ну, і трошкі бессэнсоўна, реально, трошкі бессэнсоўна. Ну, па-мойму, гэта падпадае цалкам пад маё акрэсленне людзі з вуліцы. Ну, не, ну, па-першае, гэта другая каардынацыйная рада, па-другое, гэта ўсё ж такі людзі, типу, якіх накіравалі беларускія арганізацыі, так, то бок, ну, типу, ці гэта людзі з вуліцы, ну, бываюць, напэўна, яны на вуліцы, так, але, ну, там, я, напрыклад, большасць, ну, палову я дакладна ведала проста праз вось гэты свой актывістскі, так, час яшчэ з Беларусі, ну, неяк там бачыла недзе, ці нават ведала асабіста, але агулам гэта не былі людзі з вуліцы. Так, там сумнеўныя некаторыя людзі, якія у гэтай каардынацыйную раду праз выбары ўжо ў ітозе трапілі, але, ну, яны не былі з вуліцы. Вось зараз, мне падаецца, значна больш людзей з вуліцы, чым, ну, в сэнсе, у трэцяй каардынацыйнай. Ну, глядзі, так ці іначай, гэты пул арганізацыяў, з якіх набіралі людзей, ён быў у значнай ступені ідэалагічна афарбаваны, таму што гэта быў пул арганізацыяў, якая... Што ты маеш на ўвазе, любая арганізацыя? Любая беларуская арганізацыя магла накіраваць, і нават... Ну так, проста большасць арганізацыяў вось гэтых самых беларускіх, яны так ці іначай спансуюцца за грошы еўразвязу. Згодныя з гэтым, ці мы будзем на гэтым
моманце таксама спрачацца. Я не ведаю, я просто не ведаю. Ну, типу, ці як бы яны хутчэй за ўсё ўсе маюць пэўныя сродкі ад еўразвязу, так, ну нейкія гранты. Але ці з'яўляецца гэта іх як бы галоўным сродкам для існавання, не ведаю. Ну, типу, для маёй арганізацыі. Карацей кажучы, неважна. Мой тэк з самага пачатку, я яго не агучыў, але ён павінен быў гучаць так, што сабраліся людзі, якія, скажем так, не валодаюць ніякай рэпрэзентацыяй у грамадстве і пачалі проста прасоўваць сваю павестку ідэалагічную у пытанні чыста арганізацыйныя. І такім чынам любая новая маладая групоўка, якая захацела б увайсці ў гэты парламент, так званы, апынецца проста вось у канаве будзе ляжаць абоссаная і абосраная, таму што яна будзе валяцца так на канале Маргінезу, таму што проста занадта высокі парог, і гэты парог ідэалагічны. Вось якраз такі не, я з КР2 яшчэ ўсім кажу, што ну, типу, ёсць, я просто ведаю таксама такіх людзей, якія кажуць увесь час, што, типу, блін, да там нічога немагчыма зрабіць, немагчыма там залезть у ўсе гэтыя працэсы. Якраз такі парог настолькі нізкі, вы падумайце, што ў гэтых працэсах прысутнічае Жыгар, прысутнічае Азаров, прысутнічае Ліза Пракопчык, просто, ну хто яна такая? Ну, типу, хто заўгодна можа прысутнічаць у гэтых працэсах, калі, ну, так прыйдзецца прыкласці намаганне. Табе як бы не прынесуць усё на тарелачцы са словамі «кушайце, пожалуйста». Так, табе прыйдзецца знайсці групу людзей, з якой ты там першы час можаш нейкую кааліцыю пабудаваць, так, умоўную, дзе ты набярэш нейкую вагу. Потым ты можаш ад іх адмовіцца, сабраць сваю групоўку людзей і ўжо тусавацца выключна з імі. Але, ну, я агулам у беларускай палітыцы настолькі нізкі парог уваходу, што гэта і ёсць нашай галоўнай праблемай, што ўвайсці можа хто заўгодна. Можа ўвайсці Петрухін, як бы... Не ведаю, туды як зайшоў Латушка са сваёй кампаніі, ён адтуль не збіраецца выходзіць, то бок так ці іначай большасць заўсёды будзе такая. Не факт, не факт. Ну, паглядзім, давай паглядзім. Ну, пабачым нашыя вынікі, калі хаця б 15 чалавек прыйдзе на выбары. Такое вузкае кола вы зможаце сфармаваць сваю групу капрафілаў, гэта не праблема. Моладзевы наступ. Вось. Ну, карацей, так, пра выбары паразмаўлялі. Я думаю, самы час перайсці да пытанняў з чату. У цябе там ёсць што-небудзь на стрыме? Ці... Так была зацягнута гэтай размовай, што я нават не глядзела. Зараз пагляджу. Давай. Можаш пачынаць. Окей. Шановныя гледачы, я буду чытаць паведамленні з чату, але калі у вас ёсць пільнае пытанне, якое вы хочаце агучыць вось прямо цяпер, то кідайце гэтае пытанне з донатамі. Спасылкі знаходзяцца ў апісанні. Можна данаціць праз Donation Alerts, можна данаціць праз Streamlabs, праз Tribute, праз турнікет таксама. Вось. І ваше пытанне будзе зададзенае ў першую чаргу. Текс, давайте. Значыцца, дарэчы, калі вы задаеце пытанне ў чаце, то пішыце яго з прыпіскай «Сабака Маргінез», таму што так нашмат прасцей гэтае пытанне адразу пабачыць. Так, пішуць гледачоў, як у КР, гэта поспех. Ну, насамрэч у нас больш сёння гледачоў, чым на стрымах КР. Так. Ну, то бок ты ўсё ж такі глядзіш стрымы КР, раз ты ведаеш, колькі людзей глядзіць стрымы КР, правільна? Ці гэта ўжо нейкі... Гэта так, я ваш адзіны глядач. Ты пішы, калі ласка, часцей у каментарах. Прыемна пазнаёміцца, гэта я заходжу проста з 5 аккаунтаў перыядычна.
на максах. Так, пытаюсь, пытанне да госці. Адкуль яна да нас прыехала? Бурація, можа, Манголія. Заўсёды любіў азіятачак. Дзякуй за пытанне, таму што мяне аднойчы пакрыўдзілі. Так, не пакрыўдзілі. Меня ў школе называлі типу кітаёзай ці нешта такое. Ну, было крыўдна, шчыра скажу, час ад часу я крыўдзілася, але не так даўно я нешта пра гэта ўзгадала ў кампаніі сяброў, гэта вось якраз да размовы пра гэту пра левую павестачку. І я сказала пра сябе, сама пра сябе, што я чурка. Я не ведаю, ці можна так казаць, прабачце, але ну я сказала. Ну, на ўсялякі выпадак асуджаем. Так, асуджаю, што я чурка. Я не вінаватая ў гэтым. Сапраўды. Так. І мяне сказалі, што ты што, ну, па-першае, ты не маеш ніякага права пра сябе такое казаць, таму што, ну, якая ж ты чурка, асуджаю. І, ну, я трошкі здзівілася. Але не, я як гэта, я вырасла ў Пружанах, мой бацька з вёскі ў Пружанскім раёне, моя маці з Магілёва. Я так думаю, што ну, просто вось у мяне ў баці таксама клікуха ва ўніверы была Абдула. І, ну, як бы відавочна, што ёсць нейкія рысы, але таксама мой бацька, і вось мой дзед дакладна, дзед мой таксама быў вельмі цёмненькі, такія ў яго чорныя валасы, як і ў майго бацькі. У мяне не такія чорныя. Вось, і вочы у мяне зялёныя, калі што, гэта ад маці. Ну, карацей, я не, просто так атрымалася, неяк так склалася генетычная латарэя, што я выглядаю трошкі як азіятачка, але агулам я як гэта беларуская, максімум нешта балцкае, напэўна, просто рысы такія. Так, пачакай, Пружаны гэта не Палессе выпадкам? Ну, это такі край Палесся, так. Окей, ну ясна тады. Ці лічыць Лізавета жывот сексуалізаванай часткай жаночага цела? Я думаю, што любую частку жаночага цела, у адрозненне ад мужчынскага цела, можна сексуалізаваць пры жаданні. Згодны. Вось, гэта ўсё, што я хацела, напэўна, сказаць пра гэта. Але так, часта я вось апранаюся, глядзіце, як звычайна. Але аднойчы задралася майка, дык і ўсё. Цяпер да канца жыцця будуць узгадваць, што я гэта з нізкім сацыяльным статусам паказала свой жывот. Да, можна сказаць, з высокім цяпер. Цяпер так. Тэкс. Пішуць, ці спадабалася Лізе адыгрываць левую руку Светачкі, і чаму грошай сталі менш даваць? Што? Я ніколі, я не думаю, што ў офісе Светланы Ціханаўскай бы пагадзіліся з тым, што я адгульваю чыю-небудзь, якую хоць бы небудзь частку цела Светланы Ціханаўскай. Я з імі ў вельмі А вось грудзі, напрыклад. Не, это вось гэты круто. Доішкі. Ну ладно. Не, па-першае, шкада. Яна прэзідэнтка, маці 2 дзяцей, жонка. Навошта ты ўвогуле такое кажаш? Та я наадварот, толькі, ведаеш, пасля кніжкі «Рагаткі» я магу думаць толькі аб гэтым. Не аб чым больш. Ведаеш, для мяне эстэтычнае раўняецца этычнаму, маральнаму, таму як бы. Окей, як скажаш. Вось. Чаму грошай сталі менш даваць? Каму? Мне не той, каб... мне ніколі не даваў ніхто грошаў. Таму не магу сказаць, што мне сталі даваць менш. Нават больш, таму што я завяла свой бальмі кофе. Час ад часу туды нешта прилетае. Дзякуй усім, хто вось мяне падтрымлівае. Круто. Мець капеечку. Так.
Засасалаў гэта пракопчык пра выбару у рэспубліку. Сасал-дэмакраты маюцца на ўвазе. Так, напэўна, напэўна. Але падаецца, я Так. прапусціла усе выбары у рэспублікі. Я рэальна, я вельмі хацела прыняць удзел, але нават не прагаласавала за нікога. А ты катаеш у Майнкрафт? Ну, я катала на сервере просто за гэта. Ну, мне падабаецца гуляць в Майнкрафт, але так, типу, там картошечку пасадзіць, типу, там нешта ў шахце пакапацца, але ну, як карацей, такі Sims для любога кампа, вось так. Ну так, лібертарыянская гульня у значнай ступені. Текс. Так. Няўжо ў нас тут жаночая версія Олега Фрэна? Вау, дзякуй, гэта вельмі вялікі гонар для мяне чуць такія словы у мой бок. Ну, я згодны, дарэчы. Пытаюць яшчэ вось уздагонку да папярэдняга пытання. Ліза натхнілася учорашнім стрымам з Фрэнам. Як ставіцца да магчымасці дэбатаў? Я уже пагадзілася на дэбаты, таму как бы Так. чакаю, калі як бы все там абгаворыцца. Я згодная. Ну, ці натхнілася дакладна, мне не вельмі падабаецца спіс ваш голас, гэта першае. Чаму так? Все ж таки падаецца, што вы трошкі над хлопцам здзекваецеся, а мне не падабаецца таксама. Я выбачаюся, я просто шукаю пауэрбанк. Ты можаш пакуль паразважаць наконт спісу. Што не так са спісам ваш голас? Ну, я пакуль яшчэ не ўсе дасяжныя відэа паглядзела з лідарам спіса, але тое, што я глядзела, гэта, ну, тыпу, Пракоп'еў на мінімалках, а Олег зараз выглядае як міні-версія Пракоп'ева. І, ну, я просто не вельмі разумею, як адбываўся працэс фармавання спісу. Як так сталася? Ну вось бачыш, да чаго даводзяць гендерныя вашыя квоты. Праўда. Як так сталася, напрыклад, што ён вышэй за Святлану Мацкевіч у гэтым спісе? Ну, тыпу, я реально... А, по-мойму, я вось не ведаю, чаму ты з такой грэблівасцю ставішся да Олега Фрэна. Я вось, напрыклад, пасля учорашняга падкасту з правым кутом па-новаму яго для сябе адкрыў, фактычна. І, по-мойму, ён нашмат цікавейшы за Пракоп'ева. То бок Пракоп'еў гэта проста чалавек-рыба нейкая. Незразумелы нейкі рэстаратар. Ну, і то бок ён пафасна кажа відавочныя рэчы і за ўсю кар'еру сваю не сказаў не выразіў ніводнай цікавай думкі. А вось Олег Фрэн, ён проста хадзячая база. Ну, я не ведаю. Ну, ну вось менавіта для свайго ўзросту, ведаеш, яму там 20 год, здаецца. Я не ведаю. Ну, тыпу, мне просто не падаецца гэта ўжо нейкай сфармаванай думкай, то, што казаў учора Олег, каб казаць, што гэта цікавая думка, так? То бок гэта проста часта гучала як вельмі супярэчлівы поток мыслення, не як сфармаваная думка. Але гэта нармальна, тыпу, ён вельмі малады, але проста пытанне ў тым, ці правільна ў такім разе як бы ставіць его на вось гэту там, ну, 5-е, гэта вельмі публічнае месца, так? Гэта вельмі вялікая верагоднасць нават для такога малога спісу, які я не думаю, што ён будзе вельмі папулярным, ну, тыпу, што ён пройдзе ў каранацыйную раду. Ну, як бы, і чалавек, так, ён бачна, што ён як бы вельмі хоча вось усяго добрага, так, і ён хоча, але проста праз тое, што думка не сфармавана, не
не пакладзенае, не ведаю, на нейкія канкрэтныя дзеянні, нават проста ўяўныя дзеянні. Ну, незразумела, пра што тут размаўляць, як бы як гэты чалавек будзе далей працаваць у Каранацыйнай радзе. Я проста яшчэ хвалююся, што як бы яго агулам проста потым прымусяць, напрыклад, сысці, каб саступіць месца некаму больш дасведчанаму. Не ведаю, мне здаецца, табе не варта недаацэньваць такога суперніка на выбарах, Ну, я не... асабліва з такой я, яўкай, як у наверное, вас. не буду недаацэньваць, так? Але я хутчэй агулам пра ўвесь спіс, то бок ён мне падаецца нейкім вельмі штучным, то бок я проста не разумею нічога. Нічога ні з праграмы таго, што гэта Андрэй, падаецца, Колас публікаваў. Ну, і там проста відавочна, што гэта нешта склепанае чатам GPT, максімальна агульнае і максімальна за ўсё добрае. Вось і ўсё. Ясненько так. Пытаюць, Маргінэс пераехаў у Арэгон, сцяна як у чмука. Не ведаю, гэта проста белая сцяна. Нават не тое, каб сцяна, гэта вось кут пакою. Вось ён такі. І белыя сцены, яны, ведаеце, валодаюць такой характэрнай уласцівасцю, што яны падобныя паміж сабой, таму што яны белыя і пустыя. Тэкс. Так, Мазыш, добрая кэпка пасуе, а Лізе рэспекты. Так. Хто не зразумеў, я па левы бок экрану, а Ліза па правы. А чаму за кепку таксама табе камплімент? Кепка мая. Да, вось, не ведаю, мабыць, у мяне нябачная кепка. Можа быць. У мяне шляпа ёсць толькі. Дарэчы, секундачку, давайте, паколькі ты таксама прыйшла ў галаўным уборы. Так. Не ведаю, чаму я адразу не дадумаўся да гэтага, але буду сядзець у шляпе. Добра. Блин, у тебя вельмі беларускі. Яна трошки памятая. Это брыль, мабыць. Ці капялюш, правильно сказаць. Шляпа гэта трошки іншая. Так, вось, дарэчы, блогер Шэры Кот пытае. Так што з КР? Якія карысныя для простых беларусаў праекты ён прыняў за 5 год? Чаму арганізатары выбараў у КР не згаджаюцца рабіць гэта на незалежных і надзейных платформах, такіх як эстонская iVoting? Не ведаю нічога пра незалежныя... Я таксама. Таму я тут нават проста адразу скажу, што нічога не ведаю. Пра... Боже, што карыснага? Яшчэ раз, Каранацыйная рада — гэта не офіс Святланы Ціханаўскай, які працуе, усе разам сабраліся і ўсе працуюць, разам, ёсць галоўны, і ўсе за гэтым галоўным пірдоляць. Не, такога няма. Ёсць, межвідавая барацьба, літаральна. Я магу сказаць пра тое, што наступ зрабіў карыснага. Наступ доўга адзін на адзін сам сабой змагаліся з усёй польскай бюракратыяй, літаральна, калі прымаліся папраўкі заканадаўства аб іншаземцах. Я пісала агромны аналіз па кожным пункце, што змяняецца, што застаецца. Я хадзіла да дэпутатаў польскіх, я пісала ў міністэрствы, я пісала ў кураторыумы, я знаходзіла, дзе робяць пацвярджэнні, дзе не робяць. Ну, не толькі я ўжо на сабе ўсё. Не, там вялікая колькасць людзей, вялікая колькасць, у тым ліку моладзевых арганізацый, якія ў Польшчы знаходзяцца, гэтым усім займаліся. Як бы відавочна, што ў нас не атрымалася адкаціць усё, але некаторыя рэчы мы упісалі, такія, якія, можа, падаваліся б некаму дыскрымінацыйнымі, хто іншымі пашпартамі валодае, акрамя беларускіх, напрыклад, у адміністратыўнае, акрамя законапраекта, звычайна ідзе яшчэ дакумент, які апісвае тое, як гэты законы мусіць прымацца. Вось разам з гэтым законапраектам аб іншаземцах
у гэты адміністратыўна-выканаўчы так, частку гэтага законапраекту внеслі, што грамадзяны краін, краіны якіх выйшлі з пагаднення аб двухбаковым прызнанні дакументаў, як бы для іх все застаецца па-старому, тыпу яны там прэферэнцыямі карыстаюцца. А якія яшчэ краіны, акрамя Беларусі, напрыклад, выйшлі з гэтага двухбаковага пагаднення з Польшчай? Я вам скажу, ніякай. І вось гэта як бы абзац тэксту, ён там мне каштаваў году бескаштоўны, году працы, за якую мне відавочна ніхто не плаціў, не толькі адной мне, яшчэ тыпу камандзе з 5-8 чалавек гэтым усім займаліся, акрамя фракцыі моладзевы наступ. Мне падаецца, ну, канешне, тыпу, гэта можна сказаць там для простых гэта беларусаў, для непростых гэта беларусаў, але ну для беларусаў гэта было відавочна зроблена. Мы там насіліся з тым, што там калі рэзка змяніліся гэтыя правілы, толькі дзякуючы проста бамбленню Міністэрства замежных справаў Польшчы у Беларусі зрабілі для тых студэнтаў, якія хацелі атрымаць польскія візы, для іх зрабілі тыдзень, каб яны маглі прыходзіць і падаваць дакументы без запісу, тому што на запіс немагчыма было ўжо падацца. Ну, карацей, тыпу, так, гэта можа вельмі мелкія рэчы, але ну, для звычайных простых беларусаў наступ рабіў шмат. За астатніх я не хачу гаварыць. А што вось зрабіла, не ведаю, блок воля для звычайных беларусаў? Патрапалі нервы Лізы Пракопчык? Ну, і за тое дзякуй. Я, шчыра кажучы, не вельмі ухваляю гэтую рыторыку пра простых беларусаў. Ніколі не ясна, што гэта за простыя беларусы такія. Хто? І чаму менавіта іхнія, і чаму менавіта інтарэсы простых беларусаў павінны быць у прыярытэце? Я вельмі просты беларус, калі шчыра, то бок я нават прасцейшы, магчыма, беларус. Аднаклетачны. Ну так. Так, пытанне з чату. Дарэчы, секундачку. Пакуль што яшчэ не пытанне з чату. Так, вось зараз. Так. Який Норвуд у гості? Ну, я думаю, гостя не лысее, таму наўрад ці можна яе па шкале Норвуда. Ну, шкала Норвуда гэта для мужикоў лысых. Але я не лысею пакуль. Так. Ці ёсць сэнс запрасіць справаздачу аб тым, што зрабіў кожны з КР, калі яны лічаць, што яны нібы сапраўдныя дэпутаты ў тым часе, калі дзейнасць ніяк не паўплывала нават на сітуацыі беларусаў замежжа. Ну, я, падаецца, расказала, што паўплывала як мінімум ад рук нас, так. І нават у лепшы бок. Па-другое, ну, калі проста, мне падаецца, людзі ўсё яшчэ разважаюць у гэтай мажарытарнай беларускай рэчы, як бы, сітуацыі, дзе вось кожны сам па сабе абіраецца, як бы кожны сам па сабе справаздачыцца. Ну, тыпу, мне падаецца, па-першае, усе камісіі каардынацыйнай рады ўжо, падаецца, зрабілі справаздачы, альбо яшчэ некалькі засталося, і каардынацыйная рада будзе мусіць прагаласаваць за гэтыя справаздачы. І фракцыі, ну, вось моладзевы наступ, мы справаздачыліся за, падаецца, там да сярэдзіны 25-го году у нас ужо была справаздача. Мы зараз хацім дафіналіць, каб зрабіць поўную справаздачу за ўсю кадэнцыю. Што рабілі, што хацелі рабіць і што не зрабілі. Мы так лічылі, што недзе ў нас на 70-75%, дарэчы, як бы праграма выкананая. Канешне, самы громкі пункт пра мільён віз там за 5 гадоў ці нешта такое, ён пакуль стаіць на месцы, але мы працуем над тым, каб яго трошкі хутчэй суваць. І у нас нават трошкі атрымліваецца, але гэта пакуль такія размовы ў кабінетах, нічога канкрэтнага. Ясненька. Маргінес, спытай пра кнігу «Рагаткі». Круто? Я не читала. Я не ведаю, круто. Так.
Я вось чытаў, магу сказаць, што крута. Тебе спадабалася реально ці іранічна? Вось асабліва, дзе яна піша, як яе 10 мужикоў там па чарзе. Ну, карацей, Так, ну ладно, я не ведаю, я не хочу, я просто не разумею, верыць табе ці не ўжо, таму што ты як гэта не ты занадта іранічна кажаш пра сваю рэакцыю, так, таму я не ведаю ці пра змест ты шчыра. не, ну ўсё ж такі будзе-якую кніжку гэтым дыпламатам дарыць не сталі б. Таму я ўсім раю прачытаць. Яна і на палічцы будзе цудоўна глядзецца, асабліва калі ў вас дзеці ў сям'і ёсць. Што такое? А мы недавно перакладалі кніжку, вось якую дакладна кожнаму трэба прачытаць, я вам просто зараз я пакажу, знайду і пакажу. Так. Нейкая ваша там ЛГБТшная левая прапаганда? Ты за каго мяне лічыш? Кніжка рагаткі? За каго мяне лічыш? Блін, яна будзе адзеркальная. Чаму свабода? Why Liberty? Гэта лібертарыянская база на беларускай мове. Так, а хто аўтар? Гэта, господі, гэта агулам Том Палмер з Students for Liberty. Ведаеш такую арганізацыю? Вось яны калісьці рабілі, яна даволі старая, але мы вось пераклалі яе на беларускую у папярэднім годзе. У Познані можна... Ну гэта, канешне, няблага. Гэта, канешне, няблага, вось, але кніжку рагаткі было б лепей перакласці. На якую? На якую мову? На беларускую. Ну, яна па-расейску напісаная. Можна на беларускую перакласці. Або на ангельскую. Не ведаю, на ўсе мовы свету. Я зараз вельмі хачу знайсці грошы, каб перакласці адвечным шляхам на ангельскую, але пакуль не атрымліваецца знайсці грошы. Ну, дарэчы, адвечным шляхам таксама эсэ такое досыць лібертарыянскае. Ну так, але я хутчэй хачу не з лібертарыянскага погляду, а каб еўрапейцам паказваць, які страгал агулам, так, якое змаганне ўнутры беларускага грамадства адбываецца наконт дзвюдушша і ўсяго такога. Да. Так. За каго Ліза бы прагаласавала ў КР? За наступ. Што за пытанне? І чаму? Вы бачылі астатніх? Давайте так. Тут, всё. Тут всё. За каго? За Азарова вы хочаце галасаваць? Ці за гэтага Андрэя Коласа? Ці за не Владимира, прости господи, за Валеры Мацкевіча? Вы ведаеце, хто такі Валер Мацкевіч? І добра, што... Я ведаю, хто такі Владимир Мацкевіч. А яны ніяк не павязаныя, калі што. Вось прагаласаваць за Владимира Мацкевіча быў бы гаўно вопрос, у прынцыпе. Я шкадую, што яго... Галасавала за Владимира Мацкевіча, просто там ведаючы, наколькі ён якраз таксама валодае гэтымі навыкамі камунікацыі з простымі беларусамі. Так, і які коска, мелася на ўвазе, я так разумею, рычаг у Ваданосавай, дачкі палюбоўніцы, якіх працягнуў Латушка ў раду. Што яна меле? Я што ведаю? Я не магу адказваць яшчэ і за людзей з іншых спісаў, то бок, прабачце, мне свайго хапае. Так, чаму напісала сабе, што Жанна Дарк? Жанна дэ Арк. Рэформатараў, якія ведаю, што вы тут вельмі моцна любіце. Блін, а хто гэта быў? Быў такі Павел Сопротивлення. Ён быў падпісаны. І ён мне, я калі пачынала з ім спрачацца, ён мне заўсёды казаў: Ліза, ну куды ты лезеш? Я так цябе паважаю. Ты ж... І вось гэта пісаў, што Ліза Жанна Дарк, нешта такое. Вось, я просто... Вось, там цытата, літаральна, вось як гэта было напісана. Ліза Жанна Дарк, Ліза Жанна Дарк, толькі на французскай. Я нават не правярала, не ўпэўнена, што гэта менавіта так пішацца. Ясненько. Так.
Так, як там сны Кныровіча? О, Што я гэта не за сны ведала. такія? Гэта мем таксама ну, гэта з маіх стрымоў уже, дарэчы, мем. Хутчэй. Цябе нават мемы на стрымах Ну, ёсць. гэта самы папулярны. Нічога сабе. Мне здавалося, што я просто Я думаў, там толькі перакаці поле Ну, зараз так. перамяшчаецца. Але таму што я не асабліва гэта... Ну, можа, не цікавая размова, сапраўды. Альбо ўсе пайшлі да цябе ў чат. Ну так, так. Настолькі нецікавае, што ў нас зараз на стрыме... Ну, дарэчы, менш зрабілася. 15 было, там 23. Ну, не дрэнна. Гэта у мяне нават у лепшыя часы такога не было на стрыме. Але, ну так, я просто... Я час ад часу нарэзкі раблю вось са стрымоў. Тады як бы мемныя маменты туды трапляюць, і людзі так пра іх даведваюцца. Так, хэштег «Я мычурка». Бля. Так, попрошу без расійскіх вось гэтых вашых жартикаў. Так. Так. Так, пишут, не бачу ніякай розніцы паміж Олегом Фрэнам і Лізай Пракопчык. Чыста скін мяняюць на адзін мозг. Добра. Як скажеш. Так. Так. Як Ліза ставіцца да Максіма Шабуцкага? Абажаю. Я не ведаю. Я таксама. Вось асабліва пасля дзесяткаў гадзінаў прагляду ягонага контенту на стрымах. Ты Гэта- ўсё паглядзеў? Не, я не ўсё, каб усё паглядзець, маім гледачам прыйшлося праскашэліцца. Але мяне знатна пакоцала, так бы мовіць, ягонымі відосамі. Пра лесвіцу Пенроуза, вось гэтыя ўстаўкі перыядычныя, яны мяне проста нахуй у зямлю ўбіваюць. А ты з 20 А асабліва вось глядзеў? А там по-рознаму мне замаўлялі нядаўнія відосы, ранейшыя відосы. Мне замаўлялі ягоны стендап. Мне замаўлялі відос, дзе ён паказвае, якія таблеткі трэба піць, каб быць разумным і маладым усё жыццё. Карацей, геній, я лічу, гэта, ведаеце, чалавек і параход. Блин, я хацела яго вельмі моцна Чалавек запрасіць сабе эпохі асветы. са стендапам, таму што у нас яшчэ ў адзін дзень з ім народзіны. І я вельмі хацела, каб ён выступіў, я яму напісала пост, а ён жа яшчэ мы як бы былы калега па Коардынацыйнай радзе, правільна? Я ему написала, что типа может, ну там не ведаю, 5, 10, 15 хвилин, я вам там, он же недзе там у вёсцы нейкай, так жыве. Я типу кажу, я заплачу там за проезд, типу не ведаю, накормлю, ніхто не приймається заплатить там за выступ, але ну типу можемо обмеркаваць. І ён такі, блин, у меня яшчэ не готовая программа, там може летом буду выступаць. Я такая, да. Ну і навошта выпускаць цэлы стендап-канцэрт, навошта гэтыя ўсе, ну просто мяне да слёз нейкі відос, вось з новых там за апошні, там пра што, я не памятаю, пра жанчыну, што нейкі малады... Пра ментоў, напрыклад. Блин, там нейкі... Як любы відос Шабуцкага. Там ёсць, тыпу, відос, там, блин, гэта падаецца вось там 3 студзеня ён выпусціў, там вось пасля Новага года, дзе ён кажа, што тыпу, ну ўсё добра, і гэта я ўвогуле, гэта гумарыстычны контент, я вас тут весялю, але, і потым пасля гэтага але пачынаецца 15 хвілін самага песімістычнага контенту, які я бачыла ўсё сваё жыццё, дзе ён скардзіцца пра тое, што ён типу стары, што ён лысы, там нешта яшчэ, нешта ж там яму баліць, ну карацей, гэта проста, ну типу гэта такі ўзровень гумарыстычнага контенту, які, мне падаецца, ён сам яшчэ не асэнсоўвае, наколькі гэта смешна, што типу чалавек спрабуе зрабіць гумарыстычны контент, робіць антыгумарыстычны контент, але гэта ўсё роўна смешна, і тут, бля, ну гэта просто геній, нічога не скажаш. А гэта першы беларускі стендапер у жанры антыгумар.
Вось як Джокер Хаакіна Фенікса просто выходзіць і пачынае распавядаць, наколькі яму хуёва жыць, і ўсім смешна ад гэтага. Ну Таму так, што трошки, гэта Максім трошки Шабуцкі. сумно все роўна, але ну типу ты не можаш нічога не зрабіць, кроме як сміяцца. Так. Так. Што Ліза думае аб спісках Эпштейна? Ці наведала б востраў Эпштейна? Гэта моё пытанне нехта скраў учора з стрыма з Олегам. Так, я б наведала, конечно, я б наведала выспу Эпштейна. Прычым нават калі б там быў Эпштейн. А ў якой ролі ты б яго наведала? Ну, я б хацела, конечно, як госця, то бок не, як тыпу, як гэта. А там усе Як госці. царска не хацела б. Я хацела б як бы як, ну тыпу, калі б мне запрасілі, так, і я ведала ўжо, што ну тыпу дзіўны чэл, я б паехала проста, каб узяць грошай на коордынацыйную раду. Ну, альбо там на Беларусь, на змаганне на Беларусь, там не ведаю, на беларускіх вайскоўцаў ва ўкраіне, разумееце, тыпу, калі А я думаю, там можна было на самой выспе Эпштейна Беларусь будучыню пабудаваць спакойна. Ну, зараз, дарэчы, можна, яна ж вольная атрымліваецца. Ну так. Ну толькі там ужо Эпштейна няма, там у нас ніхто туды не прапусціць. А Эпштейн, ён жа беларус па паходжанні, беларускі габрэй. Я думаю, ён бы са спачуваннем паставіўся да нашай сітуацыі. Я ўпэўнена, што калі б ён усё ж такі даехаў да Менску, ён бы усе грошы аддаў на аднаўленне інфраструктуры. Так. Шкада, што ён забіў сябе. Так. Я гэтага не буду казаць. Так, я таксама. Ты ўжо сказаў. Так, як госця ставіцца да палешукоў, палескай імперыі і сакуноў? Хто такія сакуны? Я не ведаю, хто такія сакуны. Гэта нейкі анімешны сленг. Окей. Магчыма, гэта нейкі падвід фембояў. Сасуны. Я Не ведаю. Дарэчы, на тым стрыме. Ну, я просто, мне нехта скінуў спасылку. Ну, таму што там мы размаўлялі, правильно? Я просто тыкнула ў нейкі рандомны момент, і першае, на што я трапіла, гэта момант з фембоямі. Я просто, я чуть не памерла ад гэтага. Дык вось. Я просто... Не бачу нічога смешнага, дарэчы. Так. Это можа я, все, поехала кукухай, сама антигумор. Дык вось. Ты вообще-то там просто задыхался от смеху, что значит ты не бачыш нічога смешнага. А гэта я просто паведамленне ў чаце чытаў, гэта абсалютна ніяк не звязана з тым, што казаў Олег. Ладно. Дык вось. Наконт, ну, я не ведаю, типу, я не той, каб адчуваю... Вось ты кажаш, мы здзекуемся, а гэта ты, па-мойму, здзекуешся зараз, а я абсалютна сур'ёзна стаўлюся. Відавочна, што я здзекуюся з цябе. Але... Да ладно. З мяне немагчыма здзекавацца. Ты даеш адказаць на важнае пытанне, не пра фембояў. Так, давай. Я не адчуваю нейкай палешуцкай ідэнтычнасці ў сабе, таму стаўлюся роўна. А чаму так? Чаму я не адчуваю? Ну, так. Я не ведаю. Вось у цябе ёсць які-небудзь генетычны разлад, мутацыя, парушэнне развіцця? Я выглядаю як азіатка, гэта лічыцца. Ну, вось я таксама пра гэта падумаў раней, але ўсё ж такі вось гэтага не хапіла, каб ты адчувала сваю сувязь з Палессем. Вось ведаеш такога рэпера беларускага Дарашэнку? Не. В Беларусі ён не. Мне падаецца, нешта з гэтых Так. вашых тусовак я просто стрымоў. Ну, ён не з нашай тусоўкі, ён не мае ніякага дачынення да маёй тусоўкі. Ой, секундачку. Тут данацік прыйшоў. Я яго зачытаю, а потым працягну пра Дарашэнку. Текс.
Текст. Сіська рогатки задонатила $1 і піша: як лізе наш маянезік. Покликала б на спатканне ў кулуарах КР. Яким... это ты, майонез. Гэта я, маянезік, так. У кулуары КР. На спатканне у кулуары КР. Мы зараз знаходимся в кулуарах КР. Можно сказать, что на спатканне. Так что... Все. Так, дзякуй за $1. Ты неверагодны. Дарэчы, дзякуй таксама і таму данацеру, што папярэдне закінуў 10 злотых, ты таксама неверагодны. Вось вам абодвум сэрцайка. Текс. Про Дарашэнку. Магчыма, я нават неправільна яго акрэсліў як беларускага рэпера, таму што менавіта што палескі рэпер. І калі ты паглядзіш на ягоны перформанс, у цябе не будзе ніякіх сумневаў, што ён менавіта што з Палесся. І ў яго ідэнтычнасць моцная. Таму я думаю, у цябе гэта звязана з тым, што ты менавіта на такім памежжы жывеш, у пружанах сваіх. Ну, жыла раней, вырасла. А ён у самым сэрцы, у Пінкавічах, засеў і не збіраецца адтуль вылазіць. Ён як дуб, проста каранямі сваімі ўрос у зямлю. Ён сам такі як дуб па памерах. Таму вось, я думаю, гэта вельмі добра, што беларуская, ну альбо хаця б прынамсі палеская культура працягвае жыць у сэрцах палешукоў, такіх як Янка Дарашэнка. Так, дзякуй яму. Текс. Колькі падыходаў Ліза змяніла, знаходзячыся ў КР? Так, спачатку, так, на КР2, калі я прыйшла, я шмат спортам займалася, таму рабіла шмат падыходаў да ўсяго. Зараз я ем бургеры і мала займаюся спортам, таму падыходаў стала менш. Все, что тут сказать. Так, пытаюсь, чаму яна есть у час стрыму? Потому что я яшчэ не ела сёння, прабачце. Так, я нічога супраць не маю, дарэчы, таго, каб хтосьці еў на стрыме. Я сам перыядычна гэтым займаюся. Так, Шэры Кут дадае, відаць, да папярэдняга пытання свайго. Піша: маю на ўвазе тое, што прыходзіцца бачыць палітыку дзеля палітыкаў. Такія пытанні, якія не цікавы і не карысны нікому, акрамя фэйсбучнай бурбалкі, грамадзянскіх актывістаў і самой КР. Я Facebook не читаю, тому я не ведаю, ці наколькі моя дзейнасць упісваецца ў фэйсбучную бурбалку. Ну і яшчэ раз, калі мы разважаем з пункту гледжання нейкіх простых беларусаў, якія тыпу існуюць, напэўна. Ну, я думаю, што простыя беларусы гэта вельмі ўсё ж такі розныя беларусы. І мае простыя беларусы ад вашых простых беларусаў, паважаны Шэры Кот, могуць адрознівацца кардынальна. Таму, калі вам не падабаецца нешта і нехта ў каардынацыйнай радзе, то трэба знайсці таго, хто падабаецца. Калі не можаце знайсці таго, хто падабаецца, ці не падабаецца каардынацыйная рада персе, то трэба прыдумаць яшчэ нешта, і можа ўжо не так шмат увагі звяртаць на тое, што там нейкія дахадзягі у Фейсбуку пішуць. Ну так, тут яшчэ донат прыйшоў. Сіська рогаткі задонатила $1 і піша: з кім з беларускіх палітыкаў Ліза хацела б схадзіць у баню. Баня з вялікай літары чамусьці. Мабыць, маецца на ўвазе нейкая канкрэтная баня, то бок лазня. Так, баня. Хотела, прям не хотела ні з кім, то бок я просто люблю хадзіць у баню. Напэўна, хутчэй з кім бы я не хацела хадзіць у баню, тут варта пра такое разважаць.
Карацей, не бачу недасяжных для бані людзей, таму я думаю, што я за ўсімі, з кім бы хто ходзіць у баню, я магу схадзіць у баню. Цудоўна, цудоўна. Бярыце на заметку, так бы мовіць. Так, у Познані вельмі круты Так, дарэчы, комплекс тэрмы мальтанскі. Танна і шмат саун, вельмі шмат. Всім рэкамендую, хто будзе ў Познані, прыязджайце, ідзіце ў тэрмы мальтанскі. так, дарэчы, дзякуй за данат. Я не сказаў дзякуй за даляр. Ты неверагодны, або неверагодна, я ўсё ж такі сіська рагаткі гэта жаночы род. Так. Чытала архіпелях трудлях. Гэта пра Шабуцкага зноў пытанне. Не чытала, відаць. Я не ведаю проста, што это. Я адзінае, што я ведаю пра гэта, господі, план Багратион. Я нават знайшла чалавека выпадкова, які яго нават прачытаў усяго і не страціў глузд. У нас такія падпісчыкі таксама ёсць. Што? У нас такія падпісчыкі таксама ёсць, якія чыталі план Багратыён. Так, я так толькі і узнала, пра што ён. Таму, ну, так. Ну вот архіпелях працлях гэта ягоная спроба ў мастацкую такую творчасць. Таму я таксама раю. Я сам не чытаў, я ўсё чакаю, калі мне на стрымах замовіць прачытаць гэта ўсё. По тарыфе даляр за старонку. Вось. Але гэта трэба, каб хтосьці скінуўся. А колькі там старонак? Штук 600, мабыць больш. Блин, ну, а ты чытаў, ты ведаеш, хто такі, вось, спускаемся да ўзроўню маіх мемаў цяпер. Хто такі Валерый Грыцук? Ягоная кніга «Маё змаганне». Не, я ведаю толькі «Маё змаганне, пакажы мне шлях да гоўна». Вось такую песню ведаю, а Грыцука не ведаю. Таксама ў кожным томе там падаецца 500-600 старонак. Яна яшчэ абсалютна, відаць, без рэдактуры выдадзеная. То бок там, ну, там такія апечаткі, там такія апечаткі, там проста вось двукосці, коскі стаяць так, як хацелася аўтару, вось літаральна. Усё так, як хацелася аўтару, і ўся кніга пра тое, ну, тыпу, ён, напэўна, я не ўпэўнена, нейкі такі стары змагар са старай бэнэфаўскай тусоўкі. Там, як мінімум, первая палова першай кнігі я прачытала за бясплатна. Яна пра тое, як Зенон Пазняк у яго ўсё скраў. Я думаю, што гэта нейкія беларускай літаратуры. Ахуительно. Абавязкова прачытаем на стрымах, нават за бясплатна. Так. Есть ли... дарэчы, там донат быў яшчэ, секундачку. Донат. Так, сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: у чым сэнс беларускага лібертарыянства, акрамя паўтарэння светаўскіх крынштейкаў? Па-мойму, дарэчы, Ліза сёння не паўтарыла ніводнага светаўскага тэйку, але... Я, напэўна, не гляджу яго. Гэта даволі было б складана нешта паўтараць, калі ты не ведаеш пра што. Нават калі паўтарыла, відаць, ненаўмысна. У чым сэнс? А ў чым сэнс беларускага камунізму, акрамя паўтарэння Зюганова, не ведаю, ці Леніна? Што за пытанне? Так, або... У чым сэнс беларускага камунізму? У чым сэнс беларускага? Калі гэта проста паўтарэнне? Так, я вось таксама пацікавіўся спачатку, у чым сэнс беларускага. Вось, текст. Так. Будет ли после победы в КР секс-оргии белорусов или нет? Ну, у праграме наступа гэта адсутнічае, ва ўсялякім разе, як гэта у адкрытай частцы. Але так, калі вы хочаце, я вам дазваляю, рабіце оргіі.
Так. Павінна быць, я лічу, афіцыйны зварот ад наступу. Афіцыйны зварот, афіцыйна звяртаюся да ўсіх беларусаў, калі хочаце рабіць оргіі. Дзякуй, дзякуй. Вось у мяне проста аж камень з душы зваліўся. І потым не кажыце, што Цяпер я можна. робіць, потым не Ура. кажыце. Так, піша. Я таксама, у мяне ўжо голас стамляецца. Я задам гэтае пытанне, я адыйду вадзічкі сабе наліць, окей? Ты не супраць? Не, я не супраць. Пішуць, я таксама хачу бургер, Ліза. Можна даесці за табой? Паразважай, калі ласка, на гэтую тэму пару хвілін. Я не подумала про твоих подписчиков, пробач, и ничего не покинула. Застаўся соус Моника с маринара. Давайте так, отдам человеку, які задонатить маргінезу 50 чего заўгодна. Там чего заўгодна 50, короче. Мне падаецца, что гэта даволі вялікая лічба агулам. Вось 50 злотых. І я так і быць захаваю, знайду гэтага чалавека, адпраўлю ім постам соус вось гэты. Я не ведаю, наколькі гэта унікальная магчымасць, але калі ласка. Блин, а мне трэба, можа, зайсці тады просто да яго на стрым, і я магу сама адказваць на ваши пытанні. Гениально. Гениально. О, Михаил Елизаров, батальон, дякую. Мне скинули, мне все отправили. Зараз я открою стрим, потому что я пытанняў не бачу. Задавайте пытанні, теперь я их бачу. Читала, так, это я прочитала, как азиатка с Узбекистана. Я не азиатка и не с Узбекистана. Так, я зноў тут. Боже. Што адбываецца? Нехто напісаў, што з табой бы баяліся пайсці ў баню. Я не ведаю. У чым канкрэтна праблема? Жесть. Не ведаю, магчыма, ён баіцца, так бы мовіць, упасці ў сваіх уласных вачах. Комплексы, магчыма, у чалавека нейкія. Ну, тут написано, што ты звар'яцеў. Мне тут написано, что дед звар'яцеў. Я ж не дед, правильно? Не. Это той же чалавек, які баіцца з тобой. Гэта пра дзядка, я думаю. Ён же дзядок усё ж таки. Блин, так, я, магчыма, з дзядком у хуткім часе пабачусь, і, магчыма, прыйдзецца ісці з ім баню. Такая навіна. Я паспрабую гэтага пазбегнуць. А чаму? Ну, неяк хочацца пасля бані сабе чыстае адчуваць, разумееш? А тут, ну, неяк... А што, ён брудны? Ён кушае какахі? Ну, ён... Ну, ён робіць рэчы, якія я лічу бруднымі. Ці рабіў, і зараз кажа, што гэта ўсё нармальна. Вось. Гэта, я так разумею, пра тарпедную гісторыю. Я не ведаю. Я не ведаю, што ты маеш на ўвазе пад гэтым. Окей. Я пра дзядка ведаю толькі пра тарпеды, але Бог з ім, Бог з дзядком, дзядок звар'яцеў, таму не будзем. Ён, дарэчы, гэты хрысціянскі анархіст. Так па сабе кажа. Так, я бачыў, як на яго накінуліся за аборты. Я вось, дарэчы, лічу, што павінны быць дазволены нават постнатальныя аборты. Постнатальную, у сэнсе, што можна забіваць дзяцей пасля таго, як яны Так, нарадзіліся. калі яны твае, так. Таму што дзеці гэта прыватная ўласнасць бацькоў. Я так не лічу, але наконт прыватнай ўласнасці я лічу, што аборты мусяць быць дазволеныя, асабліва на маленькіх тэрмінах. Чаму? Таму што якраз такі сыходзячы з лібертарыянскай логікі, што я як чалавек маю бараніць сваю прыватную ўласнасць. А што, калі не маё цела з'яўляецца маёй прыватнай уласнасцю? Таму я, як жанчына, мушу мець права, калі нешта ў маім арганізме апынулася, што я б не хацела, каб там знаходзілася,
якое потым яшчэ будзе Пачакай, то бок ты валодаеш сваім целам як прыватнай уласнасцю? Ну так, а ты не? Ну гэта нейкае рабаўладальніцтва Так, я сама атрымліваецца. сабой уладзею. Што так, а ты? Я думаў, гэта супярэчыць лібертарыянству ўсё ж такі. Ну я ж не Ну да тобой, ладно. я ж Ну не то бок па тобой валодаю. лібертарыянству можна валодаць людзьмі. Так, калі ты валодаеш сам сабой, а па вегану можна есці людзей, таму што Не, ну якая прынцыповая розніца сам сабой ці іншым чалавекам? ну вялікая. А ты не валодаеш сам сабой, а просто ты як існуеш у гэтым свеце? Хто табой гэтым? Не, ну я ж не існую ў лібертарыянскім свеце, Ну, ты ў сваім правільна? свеце як існуеш? Мы ж Мне зараз гэта пра цікава. лібертарыянстве. Я не юрыст, я не ведаю, як у Польшчы гэта выглядае. Ну, а сам як Па-мойму, па адчуваеш? польскіх законах акурат забіваць сваіх дзяцей нельга, Ну, на якім бы этапе развіцця яны не знаходзіліся. так, але ці дзеці гэта? Ці мы ўсе дзеці? Калі можна забіваць людзей, то можна забіваць і зародыш, якому 2 месяцы. Ну так. Ну так. А што, можна забіваць людзей? Ну, людзі ж забіваюць людзей. Па лібертарыянству. Ну, не, ну, подожди. Па-мойму, ты Я сама зараз сябе пра толькі што Польшчу, завяла я зараз ў пра нейкую Польшчу. заманюшку. Я зараз пра Польшчу. Ты кажаш, жывеш у Польшчы. Я таксама жыву ў Польшчы. Я ведаю, што ў Польшчы людзі забіваюць людзей. Людзі забіваюць людзей? У Польшчы. Якіх? І хто? Ну, нейкія людзі забіваюць нейкіх іншых людзей. Ты не ведаеш пра такую з'яву, як Ну, забойства? ведаю, так. Ну, Ну, гэта лічыцца злачынствам. так. Ну, нават, ну, я просто пра тое, што можна лічыць нешта злачынствам, так? Нават аборт, але просто забараняць яго незразумела. Ну, типу, ты не можаш забараніць забойства. Чаму? Ну, ты можаш пакараць людзей за забойства. Што ў сэнсе не можаш? Ну, Ну, таму што у людзі сэнсе забіваюць, відавочна, чыста што эмпірычна гэта можаш. як бы На магчымасць практыцы ты яшчэ. можаш гэта зрабіць. Ну, забойства ўсё яшчэ магчыма. Немагчыма? Згодна? Ну, магчыма. У сэнсе, што ёсць магчымасць, людзі забіваюць па сённяшні дзень, нават не гледзячы на тое, што ў Так. крымінальным кодексе Польшчы... То бок у законе не павінна быць напісана, што людзей нельга забіваць, таму што фізычна ўсё роўна можна забіць чалавека. Прымаць такія законы, тыпу, што вось там ёсць пэўнае пакаранне за забойства людзей, так? Прычым Так. яшчэ рознае за там пры розных абставінах, так, за гэтае забойства. Так. Ну, тады трэба дазволіць аборты рабіць, у тым ліку экстранную кантрацэпцыю, так, прымаць, тому што я не ведаю, ці ты ведаеш, жанчынам нельга таблеткі проста гэтай экстраннай кантрацэпцыі набыць у Польшы, у аптэцы. Так, без рэцэпту, ці, ну, трэба проста там замаўляць з чэйхаў. Ну так, таму што ў гэтым выпадку ты забіваеш зыготу. Але, ну, я лічу, што гэта тады павінна быць магчымасць рабіць гэта ў Польшчы, проста за гэта трэба тады, ну што, адбываць пакаранне, правильно? А не, ну, як бы... Ну, як і за забойства звычайнае. Ну, а чаму за звычайнае? Можа, нейкае па неасцярожнасці? Чаму звычайнае? Ну, па неасцярожнасці ты не падпішаш аборт пад забойства па неасцярожнасці, таму што ты спецыяльна ідзеш у клініку або ідзеш у, не ведаю, нейкую падпольную клініку, якая гэтым будзе займацца. Гэта не неасцярожна. Вось калі хтосьці цябе па жываце ўдарыць, гэта будзе аборт, але яго здзейсніш не ты. Ну, карацей, проста тут, ну, гэта, канечне, ўсё жарцікі, так, калі проста, калі казаць нават не пра выпадкі, калі гэта проста непажаданая цяжарнасць, так, калі гэта цяжарнасць, якая здарылася праз гвалт, альбо якая здарылася, Так. але альбо якая пагражае здароўю жанчыны, то ну, гэта дакладна тыя варыянты, калі мусіць мець жанчына. Ну так, ну гэта менш адсотку ад усіх, ад усёй колькасці абортаў, якія ў прынцыпе здзяйсняюцца. Але нават гэта забаронена ў Польшчы. Ну так, але мы не можам сваю праўную практыку, свае законы засноўваць на выпадках, якія складаюць менш адсотку ад усяго пулу выпадкаў з абортамі. Законы, калі што, ну, вот, карны кодекс Польшчы, тут такая бандура. Я думаю, што строчку пра тое, што
там калі жанчыне пагражае здароўю, так, альбо гэта Ну, было дарэчы, гэта ёсць у польскім ну, законе. а чаму тады жанчыны паміраюць, так, ад родаў, чаму жанчыны паміраюць ад ну, у сітуацыі, чаму тады жанчынам адмаўляюць у абортах у такіх сітуацыях? Ну, я не ведаю чаму, але гэта пытанне чыста правапрымянення, стасавання гэтага права. То бок калі ты напішаш іншае права, яно таксама будзе хуёва выконвацца. Гэтае пытанне не вырашыцца тым, што ты дазволіш аборты ва ўсіх выпадках. Ну, у сэнсе, ну якраз такі вырашыцца. Калі ты дазволіш, то не будзе такога, што некаму Не, забараняецца. ну як, ну калі закон не працуе, то не вырашыцца. Калі закон не працуе. Ну так, але закон працуе, яшчэ раз, проста ён працуе. Ну калі закон працуе, то сённяшні закон ён ужо забараняе, ён ужо дазваляе, выбачаюся, аборты ў выпадку, калі роды пагражаюць жыццю маці жанчыны. Ладно, я зараз трэба, канешне, гэта глядзець, як гэта дакладна напісана, але дакладна там, наколькі я просто ведаю, можа гэта нейкая тык-ток, так, гэта мысленне і тык-ток статыстыка, таму я не буду тут адказваць поўнасцю за лічбы, але падаецца, тыпу, жанчыны, якія звяртаюцца вось у такіх выпадках па аборт у 95% ім адмаўляюць. Ну так, таму што трэба мець канкрэтныя пагрозы свайму здароўю. Ну, альбо давесці за 9 месяцаў, нават менш, пры той хуткасці, з якой працуе польская справядлівасць, так, што цябе згвалцілі, альбо што ты, як бы, не ведаю, там партнёр зняў прэзерватыў, напрыклад, так, ну, тыпу, гэта вельмі складана давесці, але такія сітуацыі ёсць. Ну, ладно, яшчэ партнер зняў прэзерватыў, тут можна яшчэ паспрачацца, а калі цябе згвалцілі, гэта звычайна адразу ясна. Не, гэта ясна. Хіба не? Ну так, але каб зрабіць аборт, ну, як бы, як гэта давесці, што беременнасць, цяжарнасць, напрыклад, стала вынікам згвалтавання, а не нечага іншага. Ну, павінна быць нейкая працэдура ў судзе. Я сумняюся, што яна трывае прама 9 месяцаў. Ну, суды, ты не бачыш, як суды, з якой хуткасцю ў Польшы адбываюцца, тыпу, гэта больш за 9 месяцаў уже за ўсё будзе цягнуцца. Ну окей, ну я думаю, што ніводзін з нас не валодае статыстыкай па гэтым пытанні ці досведам, як адбываюцца паседжанні судоў па гэтых справах. Я вось хацеў яшчэ аднесціся да таго, што ты сказала, нібыта, ну, допустим, што ў палібратарыянстве можна валодаць сваім уласным целам. Вось чаму ў такім выпадку ты маеш права забіць чалавека, які апынуўся на тваёй прыватнай уласнасці, калі ты сам яго туды ўпусціў, фактычна. Ну, вось, наколькі я ведаю, звычайна, ну, то есть у маім жыцці такое проста немагчыма, так, я такіх сітуацый не дапускала пакуль. Таму я не ведаю, як гэта адбываецца, таксама я проста нават эмпірычным досведам такім не валодаю. Не, ну як гэта адбываецца? Адбываецца секс, і звычайным вынікам сексу з'яўляецца запладненне вось яйцаклеткі жанчыны. Гэта цалкам натуральны заканамерны працэс. Так. Мне проста, ну, тыпу, у маім разуменні, напэўна, калі б гэта там адбылося, і гэта адбылося з маім партнерам сталым, так, ну, тыпу, я бы любым выпадку пайшла бы кансультавацца, так, з гэтым чалавекам наконт таго, што рабіць. І, ну, тыпу, я асабіста да меркавання гэтага чалавека прыслухалася. Але, ну, я реально, ну, у маёй галаве дурной. Такія выпадкі агулам, як аборт, гэта, ну, нейкая крайняя мера, так? То бок гэта ніколі, гэта дакладна не ўяўляецца мной як чыёсьці хоббі, так, рабіць аборты ці нешта такое. То бок гэта ў любым выпадку і псіхалагічна цяжка і для жанчыны, якая гэта робіць у любым выпадку, наколькі б яна не хацела гэтае дзіця, ці такое.
Ну, гэта ўсё ясна. А вось наконт чыста аргументацыі ты сказала, што фактычна гэта з'яўляецца такім лібертарыянскім учынкам, таму што ты, ну, груба кажучы, бароніш сваю прыватную ўласнасць. Так. Ці ты хацела б гэта неяк перафармуляваць? Ну не, ну гэта мне падаецца, што гэта даволі, дарэчы, класічны лібертарыянскі падыход да пытання абортаў, у тым сэнсе, Ну што так, але дзіцяці у тваім арганізме з'явілася па тваёй уласнай волі. па-першае, мы нават з табой толькі што размаўлялі пра выпадкі, што не заўсёды дзіця з'яўляецца па тваёй уласнай волі, а калі яно Ну, напрыклад. з'яўляецца Вось ты кажаш пра згвалтаванне зараз? гвалтаванне, калі чалавек там парваўся прэзерватыў, не ведаю, Ну, калі парваўся, пачакай, ну нават калі стасуюцца ўсе спробы, усе метады кантрацэпцыі, існуе верагоднасць, што які-небудзь адзін сперматазоід пранікне і запладненне адбудзецца. І гэта тая рызыка, якую на сябе бярэ пара кожны раз, калі займаецца палавым саіцем. Ці гэта азначае, што мне тут з табой складана размаўляць, тому што я даволі як мяне все называюць лівачкай, так, я вось у гэтым лівацкім кругу даволі пурытанская, у пурытанскім коле знаходжуся, то бок я тут з табой поўнасцю згодна. Ну, па-мойму, гэта звычайныя веды з курсу біялогіі. Тут не трэба мець нейкага асабістага досведу багатага. Я пра тое, што тыпу я як бы агулам стаўленне да як бы адказны, пасіўнае прыняццё адказнасці, так, калі ты займаешся сексам пра тое, што ў цябе можа быць дзіцёнак, я гэта як бы прымаю абсалютна, я асабіста. Так. Але я ведаю людзей, якія гэтага не прымаюць, і ну уплыву ў мяне на іх. Ну, гэта іхнія праблемы. Хтосьці не прымае таксама адказнасць за забойства, там за сваё ўласнае жыццё. Хтосьці з мамай жыве да 40 год, ну то бок гэта ж іхнія праблемы. Так, я згодна, але ну іхняя праблема потым і ў тым, як перажыць аборт. Ну, літаральна, то бок мне проста падаецца, што часта з кансерватыўных ртоў, так сказаць, гучыць, што людзі насалоджваюцца тым, калі яны робяць аборты. Ну, у маім свеце... Па-мойму, ніводнага разу такога не чуў ад кансерватыўных спікераў, што хтосьці насалоджваецца рабленнем абортаў. Ну, проста гэта ўсё роўна гучыць так, быццам бы усе іх праціўнікі, так, усе людзі, якія з'яўляюцца прыхільнікамі абортаў, ну, прыхільнікамі права на аборты, што яны гэтага хочуць, ну, з нейкіх злых памкненняў. Так, што яны хочуць гэтага. Ну, каб вось... Ну, зайздрасці, напрыклад. Ну, старыя жанчыны якія-небудзь хочуць, каб маладыя жанчыны не мелі дзяцей. Блин, я не магу. Я не магу считаць тут іронію. Калі ласка, скажы, што гэта сарказм. Падымі вось такую таблічку. Калі ласка. Я не ведаю. Ну, ёсць людзі, якія сапраўды могуць выступаць за аборты з зайздрасці. Ну, ёсць, але... А ёсць людзі, якія проста не разбіраюцца, якім сказалі, што аборты забараняюць фашысты, і яны сказалі: «Не, фашызм не пройдзе, аборты». І ў выніку ўся электаральная кампанія будуецца на тым, каб дазволілі аборты. Карацей, я тут проста... Як у Польшчы нядаўна на парламенцкіх выбарах. У нас тут з табой як бы агулам, вось, мне падаецца, гэта таксама вялікая розніца паміж кансерватарамі і некансерватарамі ў тым, што ва ўсялякім разе некансерватыўныя лібертарыянцы у маім светаўяўленні яны ўсё ж такі вераць у тое, што ў людзей ёсць свабода волі. Вось. І я лічу, што людзі... А як гэта супярэчыць маёй аргументацыі? Якая свабода волі ёсць у зыготы? Ну, калі ласка. Не, ну я не пра зыготы. Прычым я как раз таки кажу, што ў зыготы няма ніякай свабоды волі. Гэта ты мне даказваеш, што гэта чалавек. А мне не трэба даказваць, што гэта чалавек. Мне проста трэба быць на 100% упэўненым. Я проста блогер, а не ў судзе, правильно?
І... Карацей, я лічу, што... Ну ты можаш скончыць свой аргумент, Так, які так, я перарваў сваім наглым пиздежом. Так. Я лічу, што людзі, якія выступаюць за тыя ці іншыя рашэнні, так, за тыя ці іншыя... Не толькі тут зараз пра аборты, так, ну, тыпу, відавочна, што мне не ўсё падабаецца, што кажуць іншыя людзі. Ну, тыпу, ці тое, што мне прапануюць іншыя людзі, ці тое, што прапануюць палітыкі, мне не падабаецца. Але я не лічу, што яны гэта робяць, таму што яны, не ведаю, глупыя, альбо там не разбіраюцца, ці там, ну, злыя, літаральна. Я лічу, што яны гэта робяць, і я адстойваю там тыя погляды, якія я маю, праз такую веліч прычынаў, якую я просто Ніводная з працягнула якіх не сваём была жыцці. названа. Ну, напрыклад, я жанчына. Давай так, вось, давай пачнем адсюль. Я жанчына, І і мне падаецца, што... Мне падаецца, зноў-такі, я тут не ведаю, што ўсё ж такі супраць абортаў, прям, тыпу, супраць адмены права на аборты на дзяржаўным узроўні збольшага выступаюць мужчыны. Ну, ёсць такое адчуванне ў цябе ці не? не, няма. Вось Па-мойму, мне гэта ў асноўным жанчыны. Не. Калі правесці апытанку ў Польшчы, хто выступае супраць абортаў, то большасць рэспандэнтаў, якія выступяць супраць абортаў, будуць жанчыны. Так, слухай, Кансерватыўныя дарослыя жанчыны. Што гэта значыць супраць аборту? То бок, вось забарона права Ну, на аборт, альбо гэта супраць супраць раблення абортаў. Я супраць раблення абортаў. Я б хацела жыць у свеце, дзе... Не, ну калі правесці канкрэтную апытанку, ці вы лічыце, што трэба лібералізаваць права па абортах у Польшчы? І можна правесці такую апытанку, і неаднаразова ўжо апынялася ў самой Польшчы, што большасць рэспандэнтаў, якая негатыўна ставіцца да лібералізацыі права на аборт, гэта жанчыны. Карацей, Не мужчыны. Канечная думка тут тады я просто зведу, тому што мы просто як это сутыкненне светапоглядаў. Я даведу до таго, што дзяржава свае брудныя рукі мусіць трымаць падалей у любым выпадку ад усяго, што звязана з чалавечым целам, і я не ўпэўненая, што дзяржава мусіць мець права такое забараняць ці дазваляць аборты. Гэта можа рабіцца на ўзроўні клінікаў асобных, так, альбо асобных лекараў, нехта можа хацець зрабіць аборт, нехта можа не хацець. Гэта окей, можа там быць пастаўлена нейкая вышэйшая планка, так, тыпу, там першыя 2 месяцы хто хоча, можа заўсёды рабіць аборт, а далей там паглядзім. Ну, карацей, як бы гэтыя рамкі існуюць, у тым ліку з медычнага пункту гледжання, так, з таго, там, калі там фарміруецца нервовая сістэма, увогуле, на якім моманце там гэта зігота другога парядку, так, чалавечы адрозніваецца ад зіготы другого парядку дзельфіна. Ну, карацей, гэта просто... Не, яна з самага пачатку адрозніваецца проста на ўзроўні генетычнага субстрату. Але, ну, просто... Ладно, все, давай не будзем гэта паглыбляцца, таму што ўсё роўна мы не давядзем, ні я не даведу цябе, ты мне, відавочна, таксама не давядзеш, просто таму што, яшчэ раз, дзяржава мусіць трымацца падалей ад маёй вагіны, калі ласка. Так. Жанчына, яна сама павінна дойсць, я лічу так. Тэкс. Пытанне ў чаце. Так. Ну тут зараз будзе 50 пытанняў пра аборты, канешне. Так. Скільки КГ гостя жме лежачы? От груди или ногами? Ладно. Не ведаю. В лучшие времена я жала, ну, свой вес, типу, там, 65-70. Гады 2 назад. Так. Нормально. Зараз наўрад ці столькі ж. Да і важу я ўжо пабольш.
Так. Лиза, дядок педофил? Ну, я не ведаю, але мне просто непрыемна. Разумею. Але з таго, што я ведаю, дзядок ніякі не педофіл. Таму што там дзяўчына, ёй было 16 год. Ну, карацей. Не хачу абмяркоўваць дзядка вось так за спіной. Але з таго, што я ведаю, дзядок не педофіл. Ты запросіш яго эфір? А я планую калі-небудзь, але пакуль што гэтага не адбылося. Так, чы віруюча людына Ліза? Ну, не, я дакладна не практыкую як бы веру ў любым выпадку. Я вельмі б хацела, але такая рэч. Ну і ў дзяцінстве відавочна я хадзіла да царквы, праваслаўную царкву, шмат хадзіла, і мне там час ад часу падабалася, час ад часу не падабалася, але збольшага не падабалася, і там гады паўтары таму я перачытала новы запавет. У мяне ўзнікла занадта шмат пытанняў, якія я пры кожным выпадку абмяркоўваю з усіма сваімі нашмат больш веруючымі сябрамі, на якія мне ніхто не можа даць адказ пакуль там. Не ведаю. Напэўна, ну, дакладна не. Я не веру, але вельмі б хацелася. Дарэчы, мне здаецца, я прапусціў яшчэ данат. Забыўся зусім у гэтых спрэчках пра постнатальныя аборты, але тут быў данат. Нават 2 данаты ўжо было. Так, сіська рагаткі заданаціла $1 і піша: як даўно ой, бля. Як даўно госця здзейсніла транспераход? Наш беларускі гілці падзяліся сваёй гісторыяй таксама. А, гэта да мяне хутчэй за ўсё. Раю падрыхтавацца да бані з дзядком. Тарпеда справа такая. Трэба мець пэўную ступень гнуткасці. Не, дзякуй. Я не буду рыхтавацца. Падаецца, ўжо для такога рыхтавацца ў жыцці. Дарма. Текс. І другое паведамленне, зноў ж такі ад сіські рагаткі, $1. Пасля гэтага стрыму я пачаў падтрымліваць постнатальныя аборты для чальцоў КР. Дзякуй за данаты. А калі мяне зараз заб'юць, будзе постнатальны аборт ці не? Ну, глядзі, абортам усё ж такі мае сэнс называць менавіта забіццё чалавека ягонымі бацькамі, а проста забойства не. Як бы, ну, лекар забівае, па сутнасці. Ну так, але па просьбе бацькоў. То бок, калі мои бацькі папросяць, і нейкі лекар мяне заб'е, то гэта будзе постнатальны аборт. Так. Ну, у маёй карціне свету постнатальны аборт гэта менавіта такое забойство свайго дзіцяці да таго моманту, калі ён дасягнуў паўналетнасці. Вось, то бок яшчэ такі момант. А ты ўжо дасягнула. Не, а я лічу, што паўналетнасць она павінна вызначацца не нейкім законам федэральным ці, ну, карацей, не нейкім законам цэнтральным, а лякальнымі нейкімі тэстамі на даросласць. То бок ёсць нейкі тэст, які павінен... Гэты тэст ці не прайшоў бы? Хто, я? Так. Ну, не ведаю, ну, залежыць ад таго, які б гэта быў тэст. Ну, я лічу, што гэта павінны быць нейкія элементарныя нейкія навыкі дарослага чалавека. То бок тэст, які правяраў здольнасць чалавека адказваць за свае ўласныя дзеянні. Вось, калі чалавек здольны прымаць уласныя рашэнні і за іх адказваць, то яго можна назваць дарослым. Некаторыя людзі здольныя прымаць свае ўласныя самастойныя рашэнні ў 15 год, некаторыя ў 16, у 18, а некаторыя ўсё жыццё не дараслеюць, і іхні дарослы статус і тое, што яны валодаюць
выбарчым правам гэта вялікае непаразуменне. Ладно. Тэкс. Але дзякуй за данаты. Сіська рагаткі, ты неверагодная. Вось табе сэрцайка. Тэкс. Маргінез, а до яких років можна зробити постнатальний аборт? Можна зробити постнатальний аборт, коли власності у двохкосі буде 17, не веду, як по-українську гэта читаецца, років. Ну я ўжо адказаў фактычна, то бок гэта можа быць колькі заўгодна год, але ну, вырашальным момантам з'яўляецца тэст на даросласць. Ну, вось. І я лічу, што ў здаровым грамадстве людзі не забівалі б сваіх дзяцей. Ну, вось. Просто самі па сабе. А калі мы упушчаем, калі мы даем дазвол дзяржаве вырашаць гэтае пытанне, што па ўзросце даросласці, што па абортах, то мы адкрываем прастору для дзяржавы вырашаць усе іншыя пытанні, датычныя тваіх дзяцей. Вось, напрыклад, у Нямецчыне ты не маеш права навучаць сваіх дзяцей дома. Ты абавязаны іх аддаваць у школу. І, наколькі я разумею, там школы таксама ўсе дзяржаўныя. Такім чынам, дзяржава абмяжоўвае тваё права гадаваць сваіх дзяцей. І я лічу, што акном у гэтую сітуацыю акурат ёсць забарона на, у тым ліку, постнатальныя аборты і тое, што дзеці не з'яўляюцца прыватнай уласнасцю сваіх бацькоў. І гэта не тое, каб нейкае наватарства з майго боку, нейкая хуйня, якую я сам прыдумаў, шызануты стрымер на Ютубе, і больш ніколі нідзе такога не было ў гісторыі, але на працягу ўсёй гісторыі чалавецтва, ўсёй гісторыі цывілізацыі дзеці былі менавіта ўласнасцю сваіх бацькоў. І яны так і разглядаліся, і які-небудзь манарх, князь, нават месцяшковага ўзроўню, у прынцыпе, не клапаціўся і не лез у справы сям'і, таму што яму было насрэць, хто там каго забівае. Галоўнае, каб яны плацілі вось дзесяціну сваю ебаную. А то, як са сваімі дзяцьмі абыходзіцца, хто як іх гадуе, хто якую ім адукацыю дае, і яму б нават проста ў галаву не прыйшло пра такое думаць. Што там, дарэчы, Вось, не ведаю, ці... беларусяны? Хто-нибудь ведае? Вось мне цікава. На стрыме ў беларусіяны. Давайте паглядзім, што там. Тэкс. Праверым. На Ютубе ён стрыміць, ці ён ужо пастрыміў? А не, стрыміць. У яго, дарэчы, 11 гледачоў. Нормально. Вось у нас штук 15. Перамагаем. Нават 16. Таму так. Вось. Тя-тя-тя-тя-тя. Так, што-небудзь такое цікавае. Пра фенатып Лізы ўжо размаўлялі. Так. Сколько абортов нужно сделать, чтобы попасть в ваш список в КР? Глядзіце, я вось зрабіла 0 абортаў за сваё жыццё, і я першая ў спісе. То бок, альбо ўсе зрабілі 0, альбо далей там ідзе як бы у нарастаючы, так, бок. То бок наступны так. адзін, то бок, ну, залежыць, карацей, ад таго, на якое месца вы прэтэндуеце. Сапраўды. Ну, пурытанская такая, Так. лева-пурытанская фракцыя. Атрымліваецца. Так. Пішуць, Маргінез дивиться, як на зыготу. Да неправда. Я вось дзіўлюся, як на дэбатэра у маіх дэбатах патэнцыйных. Так. То бок вось
Вось будуць прынамсі, калі Олег Фрэн не саскочыць, то будуць дэбаты на маім канале. Пакуль яшчэ тэму не вызначылі, але папярэднюю згоду далі ўсе. Вось зараз вырашаем канкрэтна з фарматам. Але я думаю, што або пад канец красавіка, або на пачатку траўня мы збярэмся акурат пад выбары УКР. Тэкс. Я лічу, што Маргінэс павінен сабраць усіх палешукоў на сваім стрыме, а мы будзем Усіх? глядзець і ўгараць. А что не так с полюшуками? Что отбываецца? Да Патлумачце я не мне. ведаю, просто нейкі хейт бясконцы ў Да маім реально, чаце. реально. Попусціцеся. Реально. Так, пішуць мінус данаты. Да не, былі данаты. Дарэчы, на гэтым стрыме больш данатаў, чым на стрыме з Олегом Фрэнам. А, я, до речі, Я пакуль лічу, яму тебе... трэба... Ему трэба поднажать. Мгм. И я, покуль тебя не было, сказала, что, ну, там просили ж бургер, так, когда есть. У меня, ну, на жаль, не засталось. Я сказала, что вот можно соус за 50 любых, ну, типу, у любых грошах, 50 чего заўгодна, задонатить табе, и я вышлю вот соус Моніка з маринара, з Макдональдса. Ну, вось акурат пішуць: бля, сука, пізда, якія смачныя чебурэчкі прыгатаваў. Усім благ. Вось нарэшце нейкія пазітыўныя Так. пазітыўныя пасылы у маім чаце. Так. Ага. А нічога, я тут яшчэ Окей. Каму пішаш? Людям. А, мне падалося Дудзю. Я думаю, ніхуя сабе. Вось гэта я паспеў перад тым, як стала вядомай, узяць на інтэрв'ю. Так. Ліза, можеш продавати воду з ванни, в якій ти милась. Буде набагато краще продаватись, ніж соус. У меня нема ванны, Жесть. я моюся ў душы. Я агулам не вельмі люблю ванны. Таму складана будзе сабраць ваду, прабачце. Ну, я спадзяюся, што тыя данаты, што я сёння атрымаў, яны Мне тут былі пішуць, менавіта за што- соус. Что... А, мне кинули, падаецца. Мне кинули донат 50 злотых. Ніхуя се. Жду свой соус, написал. Я отрымліваецца, придется отправлять соус. Не, пачакай, ты ж казала, што мне павінен быць данат. Так, а не ну, табе. ну, я могу Ну, табе всё. перакинуть. А ўсё. А вось. Не, можаш, конечно, я не супраць. Толькі за. Окей. Гэта круто. Вось. Ну, нібыта пытанні ў чаце скончыліся. Слухай, калі ёсць Добра. яшчэ якая-небудзь тэма, якую ты хацела б Не. задвінуць для нашай аўдыторыі пад канец. Апошняя тэма, што я вам усім раю вельмі перадумаць ваше стаўленне да ваше стаўленне да каардынацыйнай рады. Вось навошта назву было такую ебаную браць? Я згодна. Просто злізалі з вымавіць. расейцаў, і гэта вымавіць немагчыма кожны раз. Падаецца, нейкія яшчэ каардынацыйныя рады былі ў беларускіх апазіцыях, але не ўпэўненыя. Карацей, вось. Таму што, ну, глядзіце, нават, ну, зразумела, што я буду агітаваць вас галасаваць за мяне, так? У горшым выпадку за Олега Фрэна. Гэта горшы выпадак. Реально, сябры, давайте... Я лічу найлепшым. Не. Таму што, яшчэ раз паўтаруся, калі вы не прагаласуеце, пройдуць усе тыя людзі, якія вам не падабаюцца. Хто вам там не падабаецца? Вось усе яны будуць у каардынацыйнай радзе. Усе. Кожны. Вось папярэдні раз нават Шабуцкі прайшоў каардынацыйную раду. Гэта нармальна, па-вашаму? Гэта, па-вашаму, нармальна? І што ён зрабіў? Назаві адну рэч, які зрабіў Шабуцкі ў каардынацыйнай радзе. Я табе адкажу. Сышоў з каардынацыйнай рады праз 2 месяцы, падаецца, ці 3. Так гэта ж ахуіцельна. Не ведаю. Ты тут Узяў, хлопнуў дзвярмі. Не ведаю, ўсё ж такі
Ёсць людзі, якія бяруць адказнасць, нясуць адказнасць, а ёсць людзі, якія прыходзяць такія: А ой-ой-ой. Шабуцкі ён стварае адказнасць. Так, на іншых кладзе. Таксама важна, напэўна. Менеджерская такая важная роль, лідарская. Вось. Ну і ўсё на гэтым. Смачна ешце, дашлю соус. Ўсё. Бывайце. Давай, дзякуй, што прыйшла сёння. Так.